Ну што, вітаю шаноўнае панства, мы працягваем «Не на коні 2». У першай серыі у нас першы, як гэта называецца, пралог быў вось да гэтай гісторыі. Прэзідэнта ЗША перакідвае ў фэнтэзі сусвет. Вось ён ратуе наступнага караля у чарге. Яго бацьку забілі. Эвана, насколькі я зразумела, яго завуць Эван, вось гэтага хлопчыка. І вось, і мы можам свідчыцца, за каго мы гуляем, дарэчы. І зараз мы павінны знайсці жывёлу каралеўскую, якая, калі мы яе сябе на свой бок, і калі яна нас абярэ, прызнае вось у гэтым хлопчыке наступнага караля, то ў яго будзе вось гэтая моц, каб павярнуцца і... Карацей, мы Дайнерыс, но мы яшчэ без дракона. Мы ідзем за драконам, за цмокам, прабачце. Дайнерыс без цмока. Мы ідзем за цмокам, каб потым на гэтым цмоке... Ну, ён можа не выглядаць як цмок, но, мабыць, будзе выглядаць як цмок, я не ведаю. Гэта такая велізарная міфічная істота. І тут на гэтых на малюнках ён як цмок выглядае. Вось. І мы, карацей, будзем павяртацца ў Вестерос і выкуріваць пацукоў, якія нашага бацьку забілі. Вось. Так. Зламана, трэба туды трапіць. Хігл-пігл і гэтыя вось маленькія штучкі. Што це трэба? Хігілі-піглі. Ён хоча, каб мы пайшлі за ім. Так, і ён сур'ёзна вельмі на гэта накірован. Ну, трэба паглядзець, што там. Ну, пойдзем. Там штосьці ёсць. Так вось што гэта было. Ён хацеў дапамагчы свайму сябру. Ты там затрас маленькі? Гэта вы мне сапраўды? Якасьці старая палка. Окей. Заплесневела. Што ён тебе даў? Палку. Пашанцавала. Ён штось яшчэ тут паказвае. Божечка, што гэта? О, новы заклён. Wind Whipper. Штосьці з паветрам. Штосьці зараз здарылась. Я думаю, што ён мне даў новыя чары, новы заклён. І ён гаворыць паспрабаваць выкарыстоўваць гэта на гэтай расліне. Ну, паспрабуем. А гэта што тут? О. Божечки, там свой чароўны фейсбук яшчэ абнавіўся. Gosh.
Вау, вы такие таленавітыя. Так, ён падкіроўвае сябе паветрам. Ну, магчыма, мы зараз можам выкарыстаць гэтыя штукі. Окей. Новые чаровики. Так, не то, не то, не то. Не то. А где тут меню? Все. Ты... Пакуль піратаў не бачна. Но я немного хвалююсь, что это не обиход их всех. Немного потом. Короче, стрим хоть иди. Или ничего. Иди. Я все забыла. Я кто-то ворачиваю. Все. Гарбата гэта добра, но я не можу трапіць туди, тому що мене ж уніз скине. Окей, гэта я лох.
паспрабую, но... Watch your backs! Хил. У меня здесь была... You ready for this? Ну, нормально все идет. Что это? Голос от гэтага каменя. Мы сустрэлись.
Покажи, что у тебя есть. Дай мне тое, што мне спадабаецца, і ты мне вельмі будзеш падабацца моцна. Я пра гарехі. Такие хрустящие. Окей. Трамай. Ты мне столькі прапануеш. Добра, праца, я пра гэта і меў на ўвазе. Гэта найлепшая ахвяра, якую я мог бы атрымаць. Ён да вас далучыцца. То бок мы, выбірая гэтыя штучкі, у нас яшчэ будзе могуць моц самы на гэтых. Цікава. Гэта як у Кені, прыкладна. Ну, хутчэй у Кені, як тут, таму што гэта гульня выйшла до Кені, но ўсё роўна. Так, тут можна наверх забрацца. Я не ведаю, куда я иду. Тут скарбы. Ну и гэта мы повернемся туда. Мне не вельмі падабаецца саундтрэк гэтай лакарты, ён вельмі такі, як тема змагання, а мы пакуль не змагаемся. Ты гэта чуеш? This doesn't look good. Выглядае дрэнна. Тут птушкі. Вы не боитесь, калі вы сюды так далёка зайшлі? І вы ніколі не чулі пра хмарных змеяў? Прабачце, мы тут упершыню. Нам трэба патрапіць за гэтую даліну. Вы павінны нас прапусціць. Павінны, так? Я скажу цябе, што мы проста павінны зрабіць, хлопчык. Мы павесім іх як шпіёнаў на у нашай секретнай базе, таемнай базе. Ой, мой ганаровы калега прав. Кантравин? Вы порушили правило 7 секции Д пиратского авиаторского кода, и вашим наказанием за эту справу будет смерть. Мы же не авиаторы, мы тут пешком идем. Ой, все, хопить за свои вумничать, мистер. Вы не выговоритесь из этого. Так, пиратство — гэта вельмі цяжкая праца.
Так что все, зачиняем ваши рты и пойдем до смерти. It was nice to make your acquaintance. Добро было с вами познакомиться. Mistress Tani! What are you doing? Пани Тани, что вы тут робите? Taking the law into your own hands, eh? The boss will love that. Самоуправством тут займаемся. Боссу гэта так сподобається. We... You were all set to play judge, jury, and executioner, then drag their bodies back to claim the reward, weren't you? Go on, I dare you to deny it. Вы тут хотели загулять у судью, палача и... Ну, короче, самосудом занимаемся. И сами себе всю награду хотели отпромать, не так ли? Ну, давайте, скажите, что сейчас вы против этого. Well now, I never... Не, мы That is, не we... Просто мы... I thought as much, but what happens to them isn't your decision. It's Batu's. Now take them back to base before I tell him you've forgotten who's in charge. Гэта не ваше... Не вы тут вырашаеце, што з імі рабіць. Вырашаць будзе Бату, так што везём іх, карацей, на базу. Пакуль я ему... Карацей, везіце іх хутка на базу, пакуль я сама яму не расказала, што вы тут робіце. Yes, miss. Так, мисс. What should we do? Што нам рабіць? We'll wait for an opening and run. Пачакаем акенца і убежим. All right. You two, take this lot back to base. I'm going to scout around a bit more. Я тут яшчэ агляжусь, но вы іх ведзіце на The базу. wyverns are on the prowl again. Віверны зноў тут палююць. Don't worry. The boss is a reasonable man. Most of the time. Не хвалюйся, з боссом можна будзе паразмаўляць. Ну... How could he not be? Гэта. He's my dad. І як ён не можа быць? Ён же мой тата. What? Што? База паветраных піратаў. Сюда вы собаки. Так, я намагаюсь выкрутиться, но я не могу из гэтых каналаў. Смотрите, нам уже пашанцаваць, і яго дачка выглядае нармальна. Так, гэта база. Яна больш, чым мы думалі. Ой! А то іх гэты акцэнт шотландскі. My confidence moving me heart is and you'll be... Господи. Карацей, толькі на крок адыдзіце і вас поймаюць тут адразу. Што думаеш з намі зробіць, Роланд? Мы нічога такога не зрабілі, так што ўсё будзе добра. Так, хто з іх Бату? Цікава, не ўпэўнен. So, Так, гэта вандроўнікі. Так, aye. так. Трэба пра іх распавесці боссу. Ідзе ён, калі ён так патрэбен. Oi, matey! What? I says I!
So, what do we Ну, have что у here? нас тут? Well, now. Ви тыя парушальнікі, якія тут зайшлі на нашу тэрыторыю. Мусорите. Сметите в нашем тут каньоне. Ну, я так чую. У нас ёсць прычына добрая, чаму мы павінны тут прайсці. Калі ласка, паслухайце нас. Нам трэба патрапіць у калыбель караля. Мы ніякіх праблем тут не будзем вам дастаўляць. Абяцаем. Вы нам зрабілі праблему ў тую ж секунду, калі вы зайшлі на нашу тэрыторыю. Гэта парушэнне нашага кода, нашага закона. І наказанне за яго гэта смерць. У нас няма выключэнняў. Вас скінуць на камні ў каньён, як і астатніх. Коду трэба падкіроўвацца нашым законам. І крумкачы таксама хочуць ужо есці. Іх трэба карміць. Шо? А вы не можаце? Hey. Мабыць, перадумаеце, гэта кароль Эван з Дэнфдамгдэла. Што, па-вашаму, здарыцца, калі вы... Што вы думаеце здарыцца, калі вы тут заб'ёце каралеўскую асобу? Ну, ты и шутник, конечно, сябр. Мы тут не такие уже и вар'яты, и мы слышали про то, что маленький принц узаходзіць на трон. Но мы же не настолько уже долбанутые, каб думать, что ён сюды прыйдзе просто так. Ну, у гэты час, калі ён там павінен на цырымоніі быць. Здарыўся прадательства, пераварот, і мы збегалі адтуль сюды, каб выратаваць наше жыццё. Boss! Прабачце, босс, ёсць навіны. Мы чулі такія навіны, калі апошні раз дастаўку рабілі. Магчыма, ён нейкую праўду і гаворыць. Сапраўды. Но насамрэч тады трэба іх хутчэй проста скінуць у каньён і скончыць з гэтай справай всей. Хто бы там ні быў зараз на троне, яму гэта спадабаецца. І якраз мы тады будзем у фаворе у гэтага новага караля. Вітаю, Маркі. Ой! Босс, гэта Тані, яго дачка. Вівьерны яе захапілі. Музыка гульні надта гучная. Кат-сцэна, я пакуль не магу нічога з гэтым зрабіць. Яны сказалі, што яны дадуць ёй. І вось я ў кат-сцэне пакуль не магу скруціць у гульні. Яны сказалі, што яны яе не заб'юць, но толькі калі мы будзем абяцаць ніколі да іх больш не хадзіць. Snakes alive! Д'ябл
Пікамер... Ой, мангад, гэты сленг. Я не могу. Прыбег з працы. О, працуем па суботам. Гэта дрэнна. Як справы? Справы добра. Я не працую. Я вось гуляю. Толькі пачала. Ну, калі мы сыдзем з гэтай базы, мы просто будзем у адкрытую. І любы просто зможа на нас напасці. Нескладаная праца, зато і грошы даюць за гэта. Ну, калі цябе атрымліваецца адпачываць, то добра. Гэта яшчары, яны заб'юць кожнага чалавека, жанчыну і рабёнка. Да абедні папрацаваць і добра. Ну, окей. Не, так не пойдзе. Яна моя адная дачка. Но мои патрабаванні не павінны, як казаць, быць патрабаваннямі, як это? Карацей, мои інтарэсы не павінны быць перад інтарэсамі усей дзяржавы. Что за дзіцячыя забойцы тут? Ой, тут такой сюжет. Мы зараз скончым катсцену і раскажу. Я скручу музыку. Яна моя кровушка. Так што калі б мяне б захапілі, я ведаю, што яна б тое ж самае зрабіла. Ну, босс. То бок яе бацька гаворыць, мы не пойдзем на паваду, мы не як это, не пакінем нашу базу, дачка хай памірае. Окей. Все, я вырашыў. Маўчы. Вы не можете залішыць яе паміраць. Што ты сказаў? Калі ніхто не з вас не гатоў пайсці, то я пайду, я выратую яе. Калі ласка, чиф бату, дайце нам паспрабаваць. Та не выратавала наше жыццё. Мы павінны адплоціць ёй. Штосьці гаворыць мне, што гэта не адна іх мэта. Ну, яна гэта не іх мэта. Хлопчык. Так, яны просто хацяць ад нас збегчы, босс. Павер мне. Мы не збяжым. Поверьте мне. Я вам абяцаю, як кароль. Що ти тут плануєш, хлопчик? У меня няма часу для твоих гэтых схем. Гэта не схемы, я клянуся. Но я павінен выжыць. Я павінен павярнуць сябе свой трон і стаць зноў каралём. Я павінен пабудаваць краіну, дзе все будуць шчаслівыя. У тебя няма ні аднаго шансу стаць каралём, хлопчик. Ты ж сам сказал, что ты сбег с королевства сюды, поджав хвост, не так ли? Ты зараз тут на проклятых землях, на хворых землях. Тут ніхто не пабудуе шчаслівае каралевства ніколі. Асабіста такой слабы хлопчык, якой страціў сваю карону так хутка просто. За адзін дзень. Нават менш. Тады я спыню все войны і все... Так, гэта хлопчык. І все пакуты. Я аб'яднаю все каралевства ў міры. What's that now?
Not just a king indeed, but the John king of the whole Catapult. blessed world, eh, lad? Так ты не просто король королевства, а король всего света, не так ли? If that's what it takes, Хлопчик. I have to try. And I can't stop trying until everyone is able to live happily ever after. Калі гэта тое, што трэба зрабіць, я павінен паспрабаваць, і я не магу спыніць свае намаганні, пакуль все не будуць жыць шчасліва, нават пасля. So Так што I can't let it all end here. I just can't. я не дазволю гэтаму ўсяму скончыцца тут. Не магу, не дазволю. Silence, ye mangy curs! Так, ціха ви, сабакі. You were saying, lad? Ну, працягвай, хлопчик. If I can't repay my debt to Tanny, I don't deserve to be king. I don't deserve to live. So kill us if you must. Калі я не змагу выратаваць Танні і адплаціць свой доўг, тады я не заслугоўваю быць каралём, і я не заслугоўваю гэтага жыцця. Так што вы можете забіць мяне тады. But at least give us a chance to save her first. And if we do, grant us safe passage to the king's cradle. Ну дайце нам шанец хоць выратаваць яе. Калі ў нас атрымаецца, то вы дадзіце нам прайсці у колыбель караля. So that's your game, eh? Так вось якой твой план. Yes. Так. All right, sunshine. Ну You добра, got yourself a сонечка. deal. Я пагаджаюсь. All right. Так, вы ведаеце, куды яны маглі яе... Так. Каралевства фімбойчыкаў цікава гучыць. Ён яшчэ напалову кот. То бок, таму у яго ёсць вушкі, і гэта ката фімбойчык. Фуры, так. Дарэчы, маркі чымсьці нагадвае мне кое-каго. Так, так. Толькі тут котик, а не волк. Ну, ўсё роўна. Так, логава Віверн. Гэта велізарная пячора на захад адсюль. На ўсход. Вест. Захад. Там іх гняздо гэтых пачвар. Тут ёсць крама, можете набыць, што хочаце. Нам трэба спяшаць, Роланд. У нас няма многа часу. Пагаджаюсь. А у вас будзе мадэлька? Не, я з кансолі стрымлю, тут увогуле нічога нельга рабіць. У меня нават алёртаў няма. Па-першае, па-другое, нас асвабадзілі і меню. Мадэлька коткі. Не, ўжо у нас багата котак. Ну, яшчэ Evan. скучу. My name is Evan. Evan. My name is У Evan. нас так. Будзе мадэлька беляша. Не ведаю чаму. Карацей. Пачатак, што тут адбываецца па сюжэце. Насамрэч, у пачатку як у жыцці плодзяцца толькі дзеда, на іх няма. Карацей. Насамрэч, галоўны герой, гэта не вось гэты не Эван, не кароль, а гэта Роланд. Ён насамрэч, скажем так, ужо сталы, пажылы прэзідэнт ЗША, якой ехаў на саміт, і на шляху да саміта ў яго трапіла ядзерная зброя.
і яго транспартавала у фэнтэзі сусвет. Вось. І ён памаладзеў, і вось ён Роланд, то бок ён не Дональд, ён Роланд. Вось, і яго перакінула якраз у момант, калі вось гэтага хлопчыка Эвана павінны былі каранаваць змест яго бацьку, а яго бацьку атруцілі. Вось. І там быў дварцовы пераварот, і мы, карацей, з ім збеглі. Так, гэта... Я проста пачынала гэту гульню до гэтага ўсяго, і поэтому... Так, гісторыя ставлення прынца, так. І мы зараз збеглі, і мы зараз насамрэч як Дайэнерыс з гульні престолаў. Мы шукаем цмока нашага, каб павярнуцца потым на нём у каралеўства і сказаць, типа... Вось. Ну, тут гэта называецца кінгмейкер, то бок істота, якая робіць караля. Ну, то бок такая свяшчэнная. І таму мы ідзем зараз у свяцілішча, у калыбелі караля. І там адна з абітае такіх, вось. Цмок гэта фэнтэзійная... Так, у каго ёсць цмок, той мае ўладу. Так. Но праблема ў тым, што ў каралевстве быў адзін такой кінгмейкер, ну, адна такая істота. І вось яго на цырымоніі каранацыі павінен быў прывязаць, ну, як бы... Яна як бы прызнае караля і становіцца як бы яго. Вось. Но Эван не паспеў гэта зрабіць, таму вось там пацук, там сапраўды вось пацук, якой захапіў уладу, ён да сябе ўжо прывязаў таго кінгмейкера. Таму мы зараз ідзем, шукаем новага свайго. Трэба знайсці яе яйкі, але спачатку знайсці свае. Спадзяюся, фуры не стэрылізавалі. Ну, Эван, ён як бы, ён полон, ён гібрид, як я зразумела. То бок тут ёсць, ну, прям людзі-людзі, а ёсць гуманоідныя істоты, якія выглядаюць як коткі, якія ходзяць проста на двух... Господи. Як гэта называецца, калі падобны на чалавека... Не антропогенные, а боже мой. Ну, гуманоидные, карацей, ладно. Вось. А ён гібрид, таму у яго ёсць вушкі, но астатнім ён вось. Вось. Вось такая вось у нас тут справа. Так, fast travel. Збіралі ў прабірцы, так. Ой, тут вось гэта пацук, якой нас уладу захапіў. Тут есть увогуле свой у гэтым каралевстве Facebook. Тут вось каментары. Вось все як абсуждаюць гэта всё, гэты пераварот. Таму ніхто не верыць, што ён і прынц зрабілі ў прабірцы. Не, там маці была. Ой, ну прикольно, что тут все комментуется. Ой, подказочки разные. Угу. Will you be staying with us? Так, давайте начнем. Sleep well. Я спадзяюсь, дарэчы, што гук палепшыўся. Ну так выносіла маці, зрабіла штучную прабірцы. Угу. Ну, хз. Так, где тут крама? Тут же крама здесь повинна быть. Так же я не ведаю, як гэта могла атрымаць.
Баця кот пайшоў за рыбай, за хлебам. Так не, баця у яго чалавек, а маці котка. Ну, мы насамрэч іх не бачылі. Ну, гэта... Ой. Вось. Дзе крама? Эй. Не, ён адзін. Так, ну дзе крама? Жах. Так, а ўвогуле па жанру гэта японская РПГ, JRPG. Вось. Такая супер класічная. Hey. То бок везде можна нос ткнуць, везде штосьці вось ляжыць, паразмаўляць можна. У прабірцы, бо не реалістычна. Адкуль мы ведаем? Мабыць, ён іх з'еў у кацячестве. Так, о, Come to do some shopping, eh? знайшла. Мгм. А, і дарэчы, то самае смешнае было у пачатку, калі вось гэты прэзідэнт ЗША, калі перакінуўся, вось апыніўся ў новым сусвеце і пачаўся гэты пераварот, і ён проста у яго ён проста дастае гэты пісталет в фэнтэзі сусвеце і начинае проста паліць. Я тады чуть не памерла просто. От смеху. Ну просто, президент США берет свой кольт и такой, давай херачить одразу. Ой. Что я акулки жуюць сваіх яшчэ ўнутры самой маці. Тэхналагічна развітая краіна. Угу. Так. Ну іх няма, хаця не, у іх ёсць пальба. Вось якосці бластер, мы знайшлі. Но все равно было смешна, што там все на яго з гэтымі на прэзідэнтах гэтага з коп'ямі, з мячамі, а ён такой дастае пісталет. This is America просто прыйшла. О, і вось тут такая вось міні-мапа. Ну, міні-мапа сусвету. Угу. Туди кудись нам треба. У Китаї також порох був яшчэ да яго распаўсюджаны. Ну, мне направо. Я спадзяюся, я не помру. О, давайте заховаемся. Точно. Тыц. Заставалось толькі зрабіць прыладу зручную для яго карыстання. Таму вогнестрэлаў не было, бо тэхналогіі выраблення не існавала. Ну так. I'll do my best. Так. А тут ён не пакрокавы, як у класічных JRPG, а актыўны, но ўсё роўна вельмі тактычны.
Ось тут є ви такі шмоньки, які нам допомагають. Ну, я їх не називаю шмоньки, вони тут по-іншому називають. Так, тут у вуглі є ось блок, але я їм поки не користуюсь просто. Не. Так, там новые червяки. Мне лепей. Теперь я бронем. Ой, треба було продати ось те, що мені не треба, ну ладно. Так, зброя, мабуть, лепій є? Ні, лепій нема. Перекулюється хех. Я так розумію, зброю одіння можна буде збирати. Хлопець-шаровник. Так, хлопець-шаровник, я його з дитинства навчали этому всьому. Ось. А у президента є пальба. І все. Ну ладно, ні, у його м'ячі так само є. Ну, так, коробка со стравою. Тут можна все дослідувати? Ну ладно. Зараз хутко. Я там просто, коли бачу іменно уже куфер, то мені треба його відчинити. Коли б я його не побачила, то я б пішла далі. Но ми тут нікуди не спішаємося. До речі, Марки, я не веду, будеш ти повертатися до стриму, но у нас на тижні буде Gamescom, і будуть прес-конференції, і там будуть анонси гульню, або показувати, наприклад, будуть уже анонсовані я, наприклад, Resident Evil новий. Ось, і я вже кинула кліч. Я буду стримити, но коли хто хоче, можете приходити, ну, з стримером. Із глядачів так само можете приходити, но просто в чатик приходить. Ось. Так що, коли ти хочеш разом, можеш стримити паралельно, можеш не стримити. Ну, якби, тут кожен сам як хоче робить. Блін, я сюди не потраплю. Тут треба білка якась. А туди я потраплю, туди я так само не потраплю. Ну, просто будем глядеть гэтай прэзентацыі. Так. А ты ёсць у Дыскорде, там у стримерских посиделочках? Потому что я туды все скидывала. Вось. У пачатак там будзе не один дзень, а некалькі, но самая галоўная прэзентацыя будзе у аўторак вечарам, там, по-моему, у 8 гадзіне. Здесь так. Ну, там Богема створила Discord-канал для коллабов. Но я так сама могу тебе запросить, когда ты будешь повертаться до этого всего. Вот. Так, зараз. Упс. О, круто. Вітаю, Михась. Вакація, це круто.
Я не ведаю, што з гэтым рабіць. Пакуль ён такі, ён... Не, нічога. Ну, чакаем. Так, ну, подумай, обмяркуй. Завтра на 2 тыдні. Цудоўна. Так, ну што з табой рабіць, калі ты такі? Make yourselves useful. О! Нет. До рэчы, я тут абрала максімальную складанасць, но яна тут пакуль увогуле не складаная. Так. Я думала простелсить. Careful, everyone. Нет, добивай. I need your help. I'm counting on you. Ой, вітаю, Окото. Апошняя птушка. Яна увогуле, я яе набыла даўно, гадоў 5, ладно, не 5, но 3 гады таму. Больш 4. І яна была вельмі танная, то бок там $5, або нават менш. І за всеми DLC. І вось не гуляла. Ну, у мяне гэта частая гісторыя. У мяне много таких. У мяне бэклог гэта просто... Я не ведаю. Я вось намагаюсь нічога новага не набываць, но $5 так і за гульню, і за DLC, то бок там сумарна было. Я не ведаю, там была або Чорная пятніца, або яшчэ штось. Ну, гэта распродажы у PSN. Ну, гэта твар. Так, мабыць, яе... Не. А, прайшло? Прайшло. О. Ой, вось тут музыка уже лепей. Так, ну мы идем за... Видовочно идем.
Ти мяне не бачыў. Чапісь. You ready for this? Інтэрнэт помер. Дарэчы, Маркі там пытаў пра тое, гуляла ли я у такую ж гульню, толькі там шосьці было. Потым знайду. Но я з Нінакуні серыі гуляла толькі ў першую частку вельмі нядаўно. Яшчэ на PS3, калі я не там. Counting on you. Да, эксклюзівам. Рогали гача аніме адной? Не, не гуляла. А я думала, што ў гэтай серыі, типа, выйшла. Не. Да я поняла. Не гуляла. Візуальная навела про дзяўчат конячак. Так, ну там я нічога не бачу, так что скрыня. Можешь залипнуть. Блин. Ну так. Можешь постримить, паспрабаваць повернуться. Вось, Маркі. Чаму бы не? Я бы поглядела на візуальную навелу про дзяўчат конячак. Можешь не перекладать, мне не трэба перекладать. Так. Погулять у Циву 6. Я яе забрала з Epic Game Store, но не гуляла яшчэ. Ну я я гуляла у Циву, но так. Я дрэнна вельмі у яе гуляю. Мне також яе забралі, бо ў Беларусі нельга было. Гэта я знайшла VPN, з якім можна, карацей, змяніць свой рэгіён аккаунту Epic Game Store. Вось. І я змяніла на США. Вось. Ну, даўно гэта было. Так, но зато зараз мы тут укачаемся гэтымі всеми бойками. Не. Моцно я на то. Треба птушку.
Нет, я не гуляла, я пару стрімов глядела, я ведаю, яна вельмі добрая, я хотела бы погулять, но я говорю, у меня пакуль и так великий бэклог, гулять ёсць што, и не только было много часу, потому что я за лето пройшла две, мабыць, гульні максимум. Вот. И гэтую я гарантую, я не поспею пройти до конца лета, на жаль. Я паспрабую, но хутчэй сюда я не поспею. Потому что, ну, японская РПГ, я ведаю, мне нават уже прапануюць яе просто, як это, одолжить, просто каб я яе погуляла. Потому что лепшая гульня года. Ну, пазычыць, дзякую вялікі, так. Просто, калі я гуляю, у мяне ўвогуле адна извіліна, і я, як казаць, я ангельскія словы, украінскія выкарыстоўваю, любыя, толькі не беларускія. Так, ну что, мы больше-меньше укачались. Нормально уже их забивать будет. Ну, не так уж тяжко. Ну, мне падаецца. Ой, і дзякуй, дарэчы, за фоллоу KSXRM Дякую, Візантик. Ой, я ўвогуле думала, што ўсё, ніхто тут не павернецца. Так, у мяне няма пакуль гэтых чар, каб тут. Пераверце, каб быў не бот. Ну, калі штосьці напіша, тады праверыцца аўтаматычна. Так, ну, тут пячора. Угу. Там будзе цяжка, будзе босс. Магчыма. Спадзяюсь, ты не клаўстрафоб? Магчыма, танні там далей. Ну, ёсць людзі, якія проста глядзяць. І нават, ну, я таксама, у мяне вельмі доўгі час быў аккаунт без гэтага. Ну, я просто глядзела без каментароў. Ну, не каментавала. Ну, у меня там орехи есть. Стоп, а что он хочет? Что-то кремовое и белое. Это? Чорненькие якісь. Окей. Тыц.
Та господи, що ви до чоловіка доколебались? Покуль не пише нічого, все, хай это. У мяне увогуле. Я ведаю, зараз все отпишутся, но у мяне ни одна з мов не забаронена, конечно. Так что... Мяне зараз заканцелять. Blue Sky? Не беларуская, но... як сказать... Твиттер ужо... гэта... Так. Твиттер ужо скаціўся, таму гэта штосьці новае, і туды все пераходзяць, і там такая моцная... Так, і в Blue Sky моцная беларуская именно... Ну, не суполка, но там ёсць беларускамоўныя вось гэтыя вось аўтары. Ёсць крыніца беларускамоўная, дзе... Ну, карацей. Що ви тут робите? Ми прийшли вирятувати Тані. Дзяўчынку-піратку. Но вы не падобныя да паветраных піратаў. Вельмі маленькія і кволыя. Гэты каньён належыць вівернам, так? У вас няма тут спраў. Сыходзьце адсюль. Заходзьце адсюль. Заходзьце адсюль. Там немає твіттера, а тільки інтернет, куртизанки. Шо? Гэта... Чоловіки теж. Мы не сидим без Тані. Так трымаць, Эван. Калі раней у нас тут не было спраў, то цяпер яны з'явілись. Так. Вы об этом... Ну, карацей. Ну, я ведаю, хто такія куртызанкі. Гэта паважаныя жанчыны самай старой прафесіі ў свеце. Не трэба тут. Мы паважаем всех. Што гэта чорныя спажываюць картизол? Ну, буду ведаць. Не, прайшла. Так што чорныя робяць? О, антыматэрыя якась. Нет. Блин, у меня там был новый лут, я застряла. И он меня зажал. Не то. Болюча вельмі б'ецца.
не побачила, що тут увогуле відбувається зараз. І тут як-то можна спарирувати. I need your help. Магчыма. I'm counting on you. Я просто нічого не бачу у гэтай чорнай матэрыі, калі яны яе кастуюць. I need your help. Не. I'm counting on you. I'm counting on you. I need your help. Видиш? Так, у нас атрымалось. Астатнія збегалі. Ну, Таня павінна быць там. Спадзяюсь, што з ёй усё добра. Tanny! Трэба яе зняць адтуль. Careful. Абережна. It's you, the little boy from before. What are you Мяккі doing here? прызямленне. Так. Гэта ты, той маленькі хлопчык, якога я сустрэла раней. Што ты тут робіш? Little boy? Маленькі You хлопчык? can't be much older than Ты... me. Ты не старшы за мяне? All right. Ну Keep ладно, your добра, hair on. добра. Я не буду цябе тут прыніжаць. Evan. My name Evan. is Evan. Маё імя Эван, And I'm Roland. а я Роланд. Evan and Roland. Не блытаць з Дональдом. Well, thanks for coming to the rescue. Эван і Роланд. Дзякую за ратаванне. Маленькі хлопчык, я фёмбойчык. Так, гэта ўсё план. Дзякую за то, што вы меня I didn't have выратавалі. either of you down as the reckless type, but you must be to have come here. Я не подумала, что вы такие рызыковыя хлопцы. Но, магчыма, вы такія, раз вы сюды прыйшлі. Speaking of which, why didn't that grizzled old coward Batu come and get me himself? Дарэчы, а чаму Бату не прыйшоў з вами за мной? We made an agreement. In return for securing your freedom, he promised to grant us safe passage to the king's cradle.
мы з ім дамовілись, што калі мы павернем цябе жывой, то то мы спакойна зможам прайсці да калыбелі караля праз каньён. Really? He said Сапраўды ён такое сказаў? I Ха, knew it. я ведала гэта. I knew he'd take a shine to you. You've got that same twinkle in your eye. Я ведала, што вы яму спадабаецесь. У вас вочы падобныя. I most certainly do not. Да не падобныя. You most certainly do too. Так. Вы просто Like you can 100%. both see something. Як быццам вы бачыце штосьці большае, чым яно ёсць. Something no one else can. Штосьці, што ніхто больш не можа пабачыць. Просто яму падабаюцца бойчыкі. Ой, у яго дачка. Hey everyone, I'm home. Вітанкі всім, я дома. Тані, яна повернулась. Маленькая Тані повернулась. So she is. Ой, вось яна. Back safe and sound, boss. Все, я у бяспекі. Так, цябе захапілі, так, дзяўчынка? Yeah. Так, босс, прабачце, босс. Эван, ты стрымаў сваё слова, так што я таксама стрымаю сваё. Вы можете спакойна праходзіць праз каньён, Thank you. вандраваць. Дзякую вам, Чивбату. Ну, мы на один крок бліжэй да калыбелі караля, так. О, так вы сапраўды туды ідёце, так? У калыбель? Так. Но вы ж ведаеце, што самы хуткі спосаб туды патрапіць гэта у паветры. Но што вы тут робіце? Чаму вы тут ідзеце? Гэты маленькі хоча сябе здабыць кінгмейкера, смока, і стаць павеліцелем всяго света, ведаеш? Really? Кароль усяго шырокага свету? Божачкі, у цябе вельмі вялікія амбіцыі для такога маленькага фембойчыка. Ну, один ты же там загубишься. Я пойду с вами. Ты пойдешь? Что ты з гэтымі лузерамі? Ты чё, у тебе уже ўсё? Ты ж сам мне заўсёды гаворыш рабіць тое, што я хачу. Ну, я хачу зараз гэта зрабіць, пайсці з імі. І я гэта зраблю. Кропка. Ну вы ж не супраць, Эван. У тебе ж няма выбару насамрэч. О, паці мембер. Таня цяпер у вашай камандзе. Та-та-та-та-та. Ну, я буду чакаць. Пакліч мяне, калі трэба будзе. Ну, полетели далей. Так, толькі спачатку экіпіруемся.
На жаль, тут... блін, у яе была добрая броня. На жаль, тут не змяняецца выгляд персонажа, то бок гэта просто лічба. Усё. Ну і як у старых японскіх РПГ, ты просто сябе уяўляеш, што вось ён пераапрануўся. Так, вось так. Яна на коп'ях. Come to do some shopping, eh? Так. Вось гэты пісталет прэзідэнта ЗША. What else can I do for you? What else can I do? I'll be seeing you again then. Ну что, полетели? Эван, на секундочку, мне трэба з тобой паразмаўляць. Я не мог супярэчыць Тані, тады, калі мы былі перад всеми. Но ты павінен ведаць, што адтуль ніхто цалкам не выйшаў з калыбелі. Калі на ёй хоць адна царапіна будзе, я з цябе скуру здыму, зразумеў? Так, Чівбату, мы будзем вельмі абярэжнымі. Тані будзе ў бяспекі, я абяцаю. Ну, добренька, думаю, усё гатова. А вось і калыбель. Ой, так хутка. Я думала, і ведаеце, што я думала? Я думала, мы ўсю гульню будзем да яе ісці просто праз весь свет, праз все пакуты, а не, тут просто другая лакацыя, і вось. Окей. Ну, мабыць, гэта наша ульта. Мы зараз атрымаем ульту і потым пойдзем всех фігачыць. Вось мы і ты, пойдём. Вось мы тут пойдём. Колыбель свету. Так, тут Кінгмейкер абітае. Так, калі мы як это спраўдзім, сцвердзім тое, што мы яго дастойныя. Тут якойсьці спыт будзе. Што гэта? Смок. Вандроўнік, ты шукаеш, ты, карацей, хочаш пацвердзіць сябе як караля. Статуя размаўляе?
А что далее будем? Так, меня звать Эван Петтивискер з дома Тильдрумаў. Я прыйшоў, каб зрабіць пакт, зрабіць дагавор або дамовіцца з аднім з велічэзных гардзіянаў, ахоўвальнікаў, ахаронцаў. Добра. Тут будуць іспыты ведаў і як гэта, храбрасці. Ты залішыш сваіх кампаньёнах тут і пойдзеш далей адзін. Храбрасці. Окей. Час даказаць сваю здольнасць, сваю вартасць. Час даказаць сваю вартасць. Эван Петтивискер з дома Тильдрумаў. Blimey. Божачкі, ну, удачкі, Эван. Усё будзе добра, ты гэта зробіш. Ух, ну пойдёмте. Ой, да ну, тут будзе штосьці такое. Якісь галомкі. Перед табой іспыт ведаў. Гэта гісторыя, як і іншая. Пачынаецца, у ёй ёсць пачатак, сярэдзіна і канец. Прайдзі па гэтай сцежкі гэтай гісторыі, каб выканаць гэты іспыт. Або павярнісь назад і нічога не карацей не здабудзеш. Тут, магчыма, і пачынаецца гісторыя. Тут трэба будзе чытаць. Окей. Аднойчы светам кіраваў злы цмок з вельмі жудаснымі здольнасцямі. Маленькі хлопчык з маленькай вёскі накіраваўся знішчыць гэтага цмока і павярнуць шчасце всем жыхарам вёскі. Калі ён дакрануўся, магічная палачка, якую яму перадалі жыхары вёскі, ажыла. Вітаю, Мэндрейк. І таму яму у яго з'явілася сілы чараўніцтва. Яго цягне да сябе зов гэтай палачкі, кліч гэтай палачкі, і фея прыйшла да гэтага хлопчыка і пасябравала з ім разам. Яны оба пайшлі у гэтае вялікае падарожжа, каб выратаваць свет. Як справы? Добра, вось, гуляем. Гэта нядзеля, гэта тыдзень, прабачце. Гэты тыдзень будзе вельмі плотны па стрымам, таму што у нас будзе геймском, будзем глядзець, што там анансуюць.
прэс-канферэнцыі, ўсё гэта вось. А так, лета, ой, гэтае все. Бонусныя орбы. Калі іх сабраць, яны не абавязковыя, но калі іх збярэш, то будзе напрыканцы бонус. Так. Ну, у нас спачатку была... Ой, нет. Хлопчик, палочка фея. Ну, хлопчик там. Угу. Тут треба так пройти. Палочка. А у який бок яна павінна глядзець? Блін. Ну... А, все, я зрозумела. Нет. Нет, бля. Не у той бок. Там, да все. Так, ну і вось яны пайшлі ратаваць свет. Будзем што рабіць у чаціку? Навошта? Усё добра, у нас тут добрая гульня. Не трэба такого. О, лут. Дзвер адчынілась. Працяг гісторыі. Накіроўваючыся з дапамогай феі, хлопчык бегаў па краіне і сабраў разам... Карацей, гэта гісторыя не на куні першай часткі. І сабраў разам каманду кампаньёнаў, сябраў. Першы быў вельмі добры гулец на харп, господи, на ліры. Яго магічныя мелодыі супакоўвалі нават самую, ну, нават самую запаленную душу. Другой быў храбры пістольер. Ён пісталетамі, типа, карыстаўся.
гатовы дапамагчы. Хаця я не ўпэўнена, мабыць, гэта не гісторыя першай часткі, потому что там все было так заблытана. Другой был храбрый вось пісталетчык, гатовы так гучыць, гатовы дапамагчы сваім сябрам праз усе перашкоды, якія могуць сустрэцца на яго шляху. Трэці візар, чараўнік, якой взяў хлопчыка як свайго вучня і навучыў яго усяму, што ён ведаў пра магію. Гэтыя героі потым сабраліся, і хлопчык знайшоў храбрасць і пайшоў змагацца супраць пачвар таго свету. І яны проста там хадзілі, куды ім трэба будзе, дзе яны патрэбны. Вось. А будуць касцеры і аналітыкі? Я не ведаю. Пакуль ніхто, акрамя зоркі, мне не напісаў. Вось. Ну, ўсё, мне, акрамя зоркі, все, больш ніхто не патрэбен. Кастерс. Ну, вось. Так, я забыла. Насамрэч, тут все по колерам закадавана. О, вось. Ужо двое. Добра. Зараз я просто себе напишу. Перший розовый, потом зеленый, потом чараўнік. Нет, розовый, ружовый, пробачьте, зеленый, пурпурный, блакитный, чырвоны. Пурпурный, блакитный, чырвоны, пурпурный, блакитный, чырвоны. Угу. Окей, зеленый. Пурпурный. Я бачу, що тут треба зробити зараз. Я подумаю, як це зробити. Так. Так, я зрозуміла, як це зробити. Магчимо. Гэта шахматы? Не. Але будуць курсы гісторыі адлілу зоркі? Ну, відавочна будзе. Але не на Xbox. Меня таксама не будзе на Xbox. Гэта прэферанс? Не, гэта просто тут можна прайсці па... Гэта зараз іспыты, каб мы этого... Карацей. Тут такая гісторыя. Я могу спочатку пераказаць. Ну ладно, або не буду пераказваць. Ладно, калі ўкратца, мы зараз гуляем аля за
за Дейенерис Таргерыен забілі нашага бацьку караля, нас павінны былі каранаваць, но нас перавярнулі, ну, вось гэты галоўны хлопчык Эван, вось яго павінны былі каранаваць. Но быў дварцовы пераварот, ён збег, яго амаль не забілі, і зараз мы шукаем цмока, каб павярнуцца ў каралеўства і даць там всем вось. Это ўкратце. Но тут яшчэ ёсць другой слой гэтага сюжэта з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі. Што прапусціў супольны стрым Зорачкай? Будзе Gamescom, я гаварыла. І Зорачка сказала, што завітае, як мінімум, у аўторак. На сапраўдны пан был самага разумнага пытання. Так, злы цмок, якой правіў тады светам, яго нельга было перамагчы, пакуль 4 вежы з злой аўрай абаранялі яго. Так што спачатку 4 вежы трэба было знішчыць. Першая вежа была прям над ім. І чараўнік яе знішчыў з сваім заклёнам велізарным. Так, другой был побач з пісталетчыкам, з стралком, хто абярэжна прыцэліўся і аднім толькі стрэлам абваліў гэтую вежу. Трэцюю знішчыў лірыст, на ліры якую гуляе. Ён пераапрануўся ў салдата і з песнямі штосьці песнямі зрабіў, не зразумела што. Чацвёртая вежа, якая стаяла перад феяй, была знішчана, калі фейрі гэта не гэта не зосіб для прання, гэта не фейрі, гэта і не фея, тут гэта як гэта завуць так магічных істот. Я не ведаю, як сказаць. Ну не гэта, не ладно. Аўторак. Ну, аўторак будзе асноўны гэтай, но і пасля ў сераду будзе, там ужо будуць паменьшы гульні паказваць, і ў чацверг будзе індзі. Но аўторак гэта будзе так, галоўны івент, і там дакладна будзе Resident Evil 9 паказан. Мабыць, нават, тьфу-тьфу-тьфу, но, мабыць, выпусцяць дэмку на PlayStation Resident 9 у аўторак. Ну, я не гэта проста мае спадзяванні на гэта все. Гэта фея так і перакладаецца. Ну ладно. Ну просто, по-моему, у першай часткі гэта яны больше, я не ведаю як, фаміліяры, вось як яны назывались. Я не ведаю, як нават гэта перакладаецца. Ладно. І вось гэтая фея, яна знішчыла вежу проста, калі галавой з разбегу яе упячаталась. Калі вежы все знішчылись, цмок стаў слабым, і фінальная бітва распачалась. Калі яны змагались, хлопчык пабачыў свой шанец, калі цмок да яго павярнуўся, і ён выпусціў легендарны заклён Morningstar. Ён патрапіў у цмока і забіў яго. Такім чынам свет быў выратаваны, і все жылі ў шчасці.
А, вось этот смок. Так, зараз зноў. Та-та-та-та-та. Мусіць Resident Evil 2 і 3 ў класічны каталог дадаць арыгінальны. А по-моему ўжо дадалі. По-моему вось ужо. Ну, на днях. Ого, анімэ. Вітаю, Дэв. Так, тут гэта. Як? Фембойчык. Галоўны герой. Котык. Божухна. Ладно, всё, я не буду больше так его называть. Чаму у іх такія дні фул адбітыя, аўторак, серада, не пятница, субота, часовые поясы? Таму што ў пятніцу, суботу і ў нядзелю уже будет Gamescom выстава. И все будут на ёй. То бок ніхто не прыйдзе смотреть конференции. Все будут на самой выставе, ну, ходить там по шоу-флору и вось гэтае всё. А конференцыі, ну, вось гэтай прэзентацыі, канферэнцыі, яны до заўсёды, што да E3 былі, што да гэтага. Мабыць, тыдзень таму не было. Ну, по-моему, вось я бачыла, што ў пятніцу, учора ўжо дадалі. Вось. Так. Зараз ціха, трэба запомніць. Спачатку пурпурны, потом стрелок, пурпурный, зеленый, ружовый, пурпурный, зеленый, ружовый, червоный, пурпурный, зеленый, ружовый, червоный, оранжевый, выбачаюсь, пурпурный, зеленый, червоный, нет, пурпурный, зеленый, ружовый, червоный, оранжевый, блакитный. Окей. Треба доставать нотатник. Так. Так, ну смог глядзець на хлопчика. А гэта што? А, гэта вежа. Все добра. Идём. Ага, першая вежа знішчана. Во, гэта фея, гэта фамільяр. Так, ён так і выглядаў у першай часткі, я яго побачыла. А, блин, пурпурные, ружовые. Ружовые? Так, почекайте. Пурпурный. Зеленый, ружовый. Ай, так. Ага.
Ой, не. Все. Oh. Так, треба. Так, у меня проблема невеличкая. Мне треба ружовую развернуть туди. Тобто треба спочатку за яе стаць. Но тады я не змагу адтуль павярнуцца. А, змагу, все, я бачу. Мне падаецца, я бачу. Гэта синяя штука, блин. Зноў. Oh. Ну, у чаце пажадана думаць, мне так падаецца. Но не абавязкова, як мы все ведаем. Oh. Мандрык, цябе можна ўсё.
История, что там далее было. Фея далее. Угу. Так. Гэта перавярне дракона. У нас проблема. У нас велизарная проблема. Мне трэба нейкім чынам павярнуцца назад. Капец. Ладно, выбора пакуль няма. Нет. Не могу кіраваць. Пайшлі, да. Да. Так. Ладно. Ну, хлопчик. Не, мне сапраўды падаецца, што гэта гісторыя першай гульні. Ну, гэта адбылося у першай часткі. Ну, теперь трэба ісці. Самыя разумныя павінны свой талент эканоміць на выпадак форс-мажору. Я сам таксама раблю выгляд, што эканомлю талент. Дзе я? Ой, я так высока тут. Траял гэтага хоробрасці. Доставай меч, забей всех. Ну, знішчы всех ворогаў перад сабой. О, сейф point. О, давайте экипируем еще, что мы тут атрымалі. Так. Ну, мячы хоть изменяются, ну, то, як яны выглядаюць. Мы котка-хлопчик, так. Мы фем, фуры, котка-хлопчик. Ну, мы гибрид, грубо говорячи. Наша маці была з расы... Яны тут называюцца по-іншаму, но я іх называю ката-людзей, катоў, ну, гуманоідных катоў. Вот, вось. Наш тата быў, як я зразумела, чалавекам, но таксама чалавекі тут по-іншаму называюцца.
О. О, их можно прокачивать. А як? Блин, тут не маешь прокачки не додали. Ну ладно. Я не бачила нічого. О, добре, што яны таксама ўкачалі стімейты. Хоць іх тут не было. Чаравікі. Добра. Ты гэта зрабіў, я гэта зрабіў. Што, дзе мой цмок? Дзе мой дроган? Evan Petty-Whisker Tildrum, thou hast proven thyself worthy. A kingmaker shall be thine. Что? Где мой дроган? So, where is it? Wait, don't be here, man! Гэта яйка? Гэта яйка, якое размаўляе? Што гэта? Што гэта за маленькая тютя? Ой. Ну... Гэта міла. Я сапраўды пачвара. Я ваш кінгмейкер. Гэта ковід, так? Твар нібы дзяўчынка. Ну, такой узрост. Так. Господи, ён яшчэ размаўляе з акцэнтам гэтым ангельскім, так? О май гад. Брытанскім акцэнтам. Ой. Мы пашкодзілі яго пачуцці. Ты мой кінгмейкер? That's right, man. Так точно, Сонейка. Меня звать Лофти.
Добра пазнаёміцца з вамі. Ну, Эван же добра прайшоў все іспыты. Ну, гэта значыць, што ён можа стаць зноў каралём, так? You went wrong there. Так, можа. Я вам дазваляю кіраваць светам. Гэта павінен быў быць смок, на котором мы зараз далецім просто у сталіцу і раздадзім всем пиздюлей. Што гэта? Дзе мой дроган? Ой. Дзякую, прабач, што калі мы тут немного так цябе пакрыўдзім, но я чакаў кагосьці больш велізарнага. Okay. Что раздадим? Печиво всем раздадим. Ой, вы мяне прямо у самае сэрца зараз абурылі. Як вы смееце? Я вам зараз распавяду, што хоць я і выглядаю не супер велізарным, но у меня ёсць розум. Што я магу ім стаць. Не ў дадзены момант, но трэба зрабіць нашу сувязь афіцыяльнай. Падаруй мне што-то, толькі не вось гэтую зброю з крывёю пачвар, калі ласка. О, так, я забыў. Ну, калі моя палачка і меч тебе не падыдзе, дай-ка пагляжу. Брачны контракт, так. Ну, уже у меня няма столькі часу. Хутчэй шукай. Секунду. Як наконт гэтай палкі? Ну, дай-ка я пагляжу. Палка. Ён хоча, каб мы свой вось гэты святы дагавор заключылі палкай. Ну, ты той яшчэ. Ну, калі нельга дапамагчы, нельга лепей нічога знайсці. Ну, яна выглядае моцнай. Так. Ну, окей. Трымай сваю гэтую кветачку. Come on. Бліжэй. There's beautiful. Right-o, right turn. Так, прыгожа. Так, цяпер моя чарга. У яго вочы якісь штосьці з імі не тое. That's us joined forever. Всё, мы цяпер разам назаўсёды. Ура. Мы цяпер кароль і кінгмейкер. Цяпер сувязь, каралеўская сувязь аб'яднае нас да самай смерці. Ну, сапраўды брачны контракт. Тэмпература. Каралеўская сувязь, выглядае не такой уж і моцнай. Crikey. Ну, мы ж толькі яе зрабілі. Яна хутка будзе ўзмацняцца. Ну, тады трэба пачаць будаваць каралеўства адразу зараз. Так. Ой, божухна, я амаль забыў. Мне трэба кое-што яшчэ цябе падараваць. Штосьці неверагоднае. Так, хлопча, паглядзі на гэтую прыгожасць.
Тактик-твікер, тактичны твікер. Што гэта? Якосьці каменьчык? Не, гэта не проста каменьчык, гэта каменны планшет, у якім моц мяне, твайго кінгмейкера. І мне падабаецца яго называць тактик-твікер. Як Лофті і гаворыць, твікер гэта вельмі незвычайны каменны планшет, якой можа, у якога ёсць цікавыя эфекты на бойкі. Можна з галоўнага меню ў яго зайсці. Каменьчыкавая опять пашанцавала. Тут ёсць свой фейсбук у гэтага каралеўства. І тут можна паглядзець зараз каментары, што думаюць жыхары наконт вось гэтага ўсяго перавароту. Каб вы ведалі, Таня такая гаворыць, каб вы ведалі, я не ведаю, што гэта тут гаворыць, гэта істота. Ой, ладно. Вы калі паспрабуйце, ўсё зразумееце. Добренько. Ну, мы зрабілі тое, што мы хацелі. Давайте павяртацца да паветраных піратаў. Окей. Ой, як тут свяжо. Добренько. Ну, давайте распавядзем боссу, што мы павярнулись. Мне было бы стрёмна вось з гэтым хадзіць. Так, вы павярнулись, і з вами ўсё добра? Так, хлопча? І потому, як ты выглядаеш, вы не з пустымі рукамі павярнулись. Не, гэта мой кінгмейкер Лофті. Сапраўды? Ён... гэта нешта, не так ли? Гавары, што маеш на ўвазе, маляўка. Эх, ну ладно, вы псы, падрыхтуйце нам застолле. Гэта трэба адзначыць такую падзею. Так, сапраўды, босс, ура! Sky Pirates celebrated Evan and his friend's success into the wee small hours. They all agreed that Evan was a fine young man indeed, and that he would make an even finer king. And then, morning came. О, соненька узыходзіць. До ранку просто святкавалі, ну капец. Ужо ранак, божачкі. Evan? You mean to become king of this here world, is that not so? Yes? Well, now, there's a thing. Ты ж хочаш стаць каралём гэтага свету? Так. Ну вось тады. Я бачу штосьці ў цябе, і я не адзін. Што вы робіце?
I swear fealty. Мы, Serve you now, your majesty. мы клянемся служить вам, ваше So it высочество. was that the very sky pirates who had once sworn to take Evan's life now swore to devote their own lives to serving him. Яны, карацей, вы гэты піраты прысвяцілі сваё жыццё Took яму. his first steps on the long road to ruling the world. І гэта быў ваша высокасць. Дзякую. І вось гэта першы крок Эвана на гэтым шляху да кіраўніцтва светам. You seem pleased. Ты выглядаеш задаволеным. I am. Так, It all happened just as you said гэта it ўсё would. так I met і lots of здарылася, new як ты And і made lots of new расказаў. friends. Я сустрэў столькі людзей, столькі сяброў новых і людзей, і сяброў. Так. Perhaps I really can keep my promise to Nella. Магчыма, я і змагу стрымаць сваё абяцанне да So you зробленае really are going to rule Неллай. the world then? Yeah. You don't do things by halves, do you? Так ты сапраўды сабраўся кіраваць светам, так? Ты на паўшляху не спыніваешся, не так ли? But building a kingdom is hard work. And building a great kingdom is even harder. Ну, будаўніцтва каралевства гэта очень вельмі цяжкая праца, а вялікае каралевства гэта яшчэ складней. It's not going to be easy. Гэта не будзе проста. I know that. Я гэта ведаю, But I'm going to try. но я паспрабую, I have я to. павінен. Spoken like a true leader. Гаворыш як сапраўдны лідар. You'll be meeting a lot more people soon, Evan. You have to listen to them. All of them. And you have to remember the things they tell you. Хутка ты сустрэнеш яшчэ больш людзей, Эван, і ты павінен слухаць іх, всех іх. І ты павінен памятаць тое, што яны будуць цябе гаворыць. It will make you a better king. Гэта зробіць цябе лепшым каралём. I'll try my best. Я паспрабую. Sorry, I'm talking as if I know everything again. Прабач, гавару, як быццам я ўсё ведаю. But I'm right, I think. Но я I думаю, што я trust the прав. person who taught me all of this more than anyone else in the world. And so should you. Я веру чалавеку, хто мяне абучыў гэтаму ўсяму больш. Я веру яму больш, чым всім іншым у свеце. І ты таксама павінен. Until next time, Evan. Goodbye. Да нашай наступнай сустрэчы, Эван. Да пабачэння. But Но ну что, мы подписались на жыццё в служении. Но мы не можем все отсюль сісці, пакуль у караля няма каралевства. Так, і нельга ж закідваць гэтую базу, так? Аб чым вы там гаворыце? Мы просто гаворылі пра тое, што нам трэба знайсці добры шматок зямлі, калі мы хацім пачаць будаваць наша каралевства. А мабыць, мы просто нападзём на якую-нибудь там вёску, пачнем як быццам гэта наша база і далей. No. Не, мы не піраты, разумееш? Мы не вар'яты. Ну добра, ладно. Як хочаце. Стары бату просто тут жарты. Жартуе. У всякім выпадку. Самае смешнае, што гэта прэзідэнт США гаворыць яму не.
Мы такое не робім. Ладно. Калі мы будзем будаваць каралеўства, то нам патрэбна будзе добрае месца. Лакацыя гэта вырашае многае. Ой, боже, ну паглядзіце на лицо Роланда. Ён такі сур'ёзны. Гэта таму, што ў нас была сур'ёзная размова. Но я пагаджаюсь, ён выглядае такім чорсткім. Хе-хе. Новая нацыя гэта як маленькая... Боже мой, будуем нацыю. Гэта як маленькая жывёлка. Яе можа любая пачвара, любая іншая жывёла яе можа знішчыць. Пафарбаваўся брюнета. Ён ехаў на саміт, гэта сапраўды, можаш зайсці паглядзець запіс першага стрыма. Ён ехаў на саміт, у яго прылецела ядзерная зброя, яго магічна перакінула, заісікаяла вось у фэнтэзі свет, і ён памаладзеў. Гэта сапраўды. Я не жартую. Вось. І перакінула якраз у момант гэтага дварцовага палацавага перагароту, калі вось хлопчыка хацелі знішчыць, забіць. Так. Карацей, новую нацыю трэба абараняць, таму што яна як маленькая жывёлка. Таму спачатку трэба кудись у бяспечнае месца. Пачаць яе ў бяспечным месцы. Дзесьці у іншым, і тады на цябе нападуць яшчэ до таго, як мы пабудуемся. Так, якое тады мы месца шукаем? Дзесьці, куды цяжка ўторгнуцца, і дзе многа прыродных рэсурсаў, рэзерваў. Калі у вас будзе гэтыя две якасці, тады у нас будзе шанец. Дзесьці як тут. Evan and his motley crew of would-be kingdom builders turned their gaze eastward to the heartlands. На These ўсход. verdant plains were as yet unclaimed by any nation. But would they prove a fitting place for Evan's promised kingdom? Карацей, вось гэты шматок зямлі, там ніякай нацыі зараз няма. The town that tempted fate. Глава 3. Горад, якой падразніў лёс. Вашингтон, Д.С. Так. Яны не так далёка, просто трэба спусціцца з гары і прайсці праз руіны. А далецець туды нельга? Не тое, што мы не можам туды далецець, но там такія... но ветра прям перад каньёнам, яны вельмі моцныя. І гэта, карацей, будзе праблемна немного. Бачу. Тады пойдзем пешкам. Гэта таксама не вельмі бяспечна, хлопча. Там бандіты бегаюць і пачвары. Бандіты супраць піратаў. Гучыць як той яшчэ бой. Так, іх так много. Гэта будзе непрыгожа. Усё. Тады мы пойдзем сваімі рукамі, з імі будзем разбірацца.
Штосьці там нам якусь зброю дадуць новую? А, не. Вось гэтых двух нам яшчэ дадуць, окей. Now listen here. Т-т-т-т-т. Вы пойдзеце з намі, карацей, каб там новае каралевства заснаваць. Ой, наконец-то гэтыя хлопцы кудысьці. Listen here. Паслухай, я буду змагацца з вамі зараз. Типа тактычна ты можаш гаварыць, што рабіць, но я магу пастаяць за сябе. Дзякуй брату, мы будзем разлічваць на цябе. О, значыць, самі хмарныя змеі цяпераючаць, або паветраныя змеі у нашай камандзе, так? Ну, гэта вельмі добрая кампанія. Добранька. Ну, трэба выходзіць. Так, што гэта? Гэта пракачка. Окей. Толькі яна адразу для всех. Так, у меня 41, капец. У меня 41 point. Их можно раскидать во что-то одно. Гэта элементальные, як я разумею. Monster Affinities. Elemental and Elements. Arts of War. Spoil Setting. Угу. Карацей. Тут 4 ветки. Які білд... Я не ведаю. Тут 4 веткі. Spoil Settings, вось гэта тое, што мы атрымліваем после, то бок лут. Arts of War гэта здольнасці паці у бойкі, элементальныя і elements, супраціўленне, то бок гэта defense. Монстр. А гэта павялічвае дамаг па канкрэтным монстру. Ну давайте, магчыма. Всё, я не... Так. О, і вейд. Вейдам я карыстуюсь. Блокам мне не вельмі атрымліваецца. Збегчы з бойкі нам не трэба.
Вось гэта. Дамаг павялічым. Давайте вось гэта. Так, ну грошы мне насамрэч не патрэбныя. Мне бы эквіпмент, ну хаця экспа таксама. Ладно, давайте экспу і матэрыялы. Калі што, з матэрыялаў будзем, мне падаецца, потым вырабляць. Будзем вырабляць. Так, дэфенс трэба. Так, ну пакемоны ведаем. Вада супраць вагню, вагонь супраць раслінак. Угу. Блин, тут праблема, што тут слайдеры, то бок. То бок я не могу вкачаць і то, і тое. Мне трэба абіраць адну галіну з двух. Давайте будем абараняцца пакуль ад вагню. Ну, насамрэч, самае небяспечнае тут гэта, ну, poison. Poison гэта такое сабе. Сліп самае, мне здаецца, горшае тут будзе, таму што ты не зможаш. Хаця бедафлмент таксама дрэнна. Я не ведаю. Тут ёсць бедазалмент і ёсць бефандалмент. І гэта розныя рэчы. Ладно. Сон. Дякуй, дякуй. О, хамердина? Что такое хамердина? Слаймі, солід, звычайныя рэптыліі, прыгожыя або брутальныя. Я не ведаю, что качать. Давайте рептилии. Тут багато рептилий. Так, насамрэч самое корыстное. Давайте яшчэ гэта прокачаем. Потому что, ну, гэта сапраўды самое корыстное будзе. Все, будем зараз выносить просто всех своим дамагом. Угу. Доверься своему сердцу, ну, по-іншому тут ніяк. Насамрэч, яно тут рэспаўніцца хутка, вось гэтыя все. Так што не трэба іх збіраць. Ну, пошліце налево зараз. Направо ўжо хадзілі. Я сёрбаю, прабачце. Трэба папіць вадзіцы. А вон і руіны.
Ready for this? I need your... А, и мы тут вышли. Зачинено. А як униз тут потрапить? Here goes nothing. I need your help. Careful, everyone. Да. I'm counting on you. Так, я бы за дзяўчынку погуляла. Давайте. Там нічого. А, ні, в каньйон знов нам не треба. Дякую. Та-та-там. Careful, everyone. Камінчик. Ahoy there! Почекайте, там собаки. Маєш на увазі бандити? Так. Час гэтым двум, якіх мы ўзялі з сабой, зрабіць сябе палезнымі. Давайте іх адправім наперад.
як наші, типа, авангардні війська. Тут ёсць бітвы армія на армію, якімі Эван просто кіруе, і ён можа кіраваць до 4 юнітамі. І я не хацела в цывілізацыю гуляць, ну ладно. Мэта гэтага ўсяго, гэта каб ён накіраваў свае войска да перамогі. Ну там толькі 2 чалавека. Ну ладно. Пачынаем бойку. О, боже мой. Угу. Ну, все яны першага ўзроўню. Угу. Мобилизация. Ой. Hi there! We will win this! We have to! Ага. А атаковать будут автоматично? Мы просто их вокруг себя крутим, как я зрозумела. Так, ну давайте теперь вы. Убили. Ну, покуль просто по чарге мы их так разносим. Та-та-та-та-та-та. Forward! Everlast! Advance! Типа в атаку. Ага. Это типа атакуем. Угу. Что ты там забил? Забыл. В атаку. В атаку. В атаку. Ой. Ага. Червоное на блакитное, блакитное на зеленое, зеленое на червоное. Не, наоборот, червоное на зеленое, зеленое на блакитное, блакитное на червоное. Все. Так, ось так ось. Угу. Специальные тактики. Бомбардировка ворога. Угу. Бачу. Here we go! Puh. Зараз я вам покажу. Ой, така. А! They'll be singing me name over this!
Бомбардируем. Боже мой. Убил. Кружочек катаем. Угу, хил. Так що робіть? Як у штурм? Так, бежим. Бежим. Так як тут пройти? Хтось ці приходив, що тут робити? Ну, бомбами я не могу его кидать. Все. Чему мне не отшиняли? Я не зрозумела. Now listen here. Трохпутник. Ой, да, вітаю, мета. Добивайте их, добивайте.
Thank you so much, О, everyone. все. Всех перемогли. Yeah. Угу. Все просто. Не забывай, як гэта зарабіць. Я не забуду, дзякую за все. Што гэта за прышпіл на экране? Гэта гульня Ніна Куні 2 Revenant Kingdom, дзе мы гуляем за... Мы пачалі гуляць за вось Роланда, справавага героя. Гэта прэзідэнт ЗША, якой стары. Ён ехаў на саміт, но ў яго патрапіла ядзерная зброя выпадкова. І яго зараз закінула ў фэнтэзі сусвет ад гэтага. І ён памаладзеў. Вось, і яго закінула ў момант, калі вось Эван, хлопчык з вушкамі злева, ён павінен быў стаць каралём, так, пападанец, ён павінен быў стаць каралём, таму што яго бацьку караля атруцілі, і яго павінны былі каранаваць на месца бацькі. І каранацыя там гэта яшчэ такой рытуал, калі ён робіць сувязь з цмокам Кінгмейкерам, істотай Кінгмейкерам, ну, такой вялікай жывёлай магічнай, вось, і кіруе каралеўствам. Но там быў дварцовы пераварот, якой зрабіў пацук, вось, літаральна пацук гуманоідны. І вось прэзідэнт ЗША Роланд збег з ім. І гэта было вельмі смешна, таму што калі яго закінулі ў гэты фэнтэзі сусвет, першае, што ён зрабіў, ну, прэзідэнт ЗША, дастаў свой глок і пачаў ва всех паліць. Вось, літаральна. Запіс першага стрыма на Ютубе, калі камусьці цікава на гэта паглядзець. Вось. Мне было очень смешно. Так, і зараз мы ідзем перабудоўваць новае каралеўства. Мы типа спачатку ішлі знайсці новага себе цмока, як Дейнерис Таргаріан, вось, каб потом на ём павярнуцца і просто павярнуць себе каралеўства, но нам свяцілішча дала вось гэтую вось чмоньку. Вось бачыце, хтосьці яе ковідам называе. Вось. Гэта наш цмок. Вось. Як-то так. Ну, а так і гуляць тут можна за любых паці-мембараў. Гэта японская РПГ. Вось. І тут, но яна не пакрокавая, тут актыўныя баі, но ўсё роўна. Яна тут вялікая гульня, скажем так. Ну вось мы і дайшлі. Heartlands, дзе мы будзем будаваць новае каралеўства. ЦМО. Не ведаю, што такое ЦМО. Не дрэнна, зусім не дрэнна. Цмочанё. Ну, магчыма. Ну, насамрэч, гэтай Кінгмейкер, то бок каралеўская жывёла, яна можа быць, ну, не толькі цмокам, таму што тая была, яна больш на аленя, велізарнага аленя была падобна, но ён усё роўна лётаў без крылаў, но лётаў. Ну, карацей, там яно такое падобнае. Но наш павінен быць цмок, насколькі я ведаю. Там і везде все эмблемкі, все вось гэтыя эмблемкі цмока, калі вось гаворыць пра гэтую істоту, таму вось. Так, выглядае вельмі прывабліва, і такое паветра тут добрае. Мы сапраўды гэта зробім, не так ли? Мы пабудуем новае каралеўства.
Так, все тенти побудованы. Дякуй Богу. Все, я стамілася. Но мы же не можем у палатках заўсёды жыць. Надо думаць, штосьці перманентнае тут будаваць. І нам патрэбны рэсурсы, так, матэрыялы. Для пачатку дрэва добрае. Ну, гэта проста. Лес Ніалаў у нас тут побач. Пачнем вырубку хутка, не так ли? Эй, вы не можете просто так дрэвы зрубаць. Вы же романце чужую дзяўчынку. Мы гэта, як тут писали, фемфурыбойчык. Нам дзяўчынкі не патрэбны. Вы не можете просто так, президент Америки может. Не, это дрэнны жарт. Я просто хотела бы сказать, что президенту США не подобаются маленькие дзяўчынкі, но гэта будзе хлуснёй. Ой. Ён можа ўсё. Карацей, Ніалі не спадабаецца, што вы будзеце яе дрэвы вырубаць. Яна уладальніца гэтага леса? Так, яна лідарка грінлінгаў, яны істоты, якія там жывуць. Нішто не здарыцца у лесе без... гэта ён, без яго дазволу. А можа і маленькія хлопчыкі? Не. Вось чаму прэзідэнт США, ён такой, ён адразу адмовіўся ад гэтай мэты, каб, ведаеш, шукаць там, як бы павярнуцца ў яго свет. Нет, ён адразу такой, ой, Эван, ты в беде, я буду тебе дапамагаць, я буду побач. Зразумела, чаму. Ой, так, все, не, у нас милая дзіцячая гульня японская. Пра ўсё светлае, добрае, хорошае. Давайте без гэтага. Ой. Мы павінны паразмаўляць з ім. Я ўпэўнены, што ён нам дазволіць, калі мы сваю сітуацыю яму распавядзём, паведамім аб сваёй сітуацыі. Вы сапраўды... бачна, што ты ніколі не сустракаў Ніала, хлопча. Ён той яшчэ стары хрыш. Бескаштоўна ён нічога не будзе рабіць. Павер маім словам. Майму слову. Ну, тады дамовімся з ім, зробім здзелку, самую лепшую здзелку ў гэтым свеце. У свой час я сам у перамовах удзейнічаў. Калі гэта? Не без гэтых. Карацей, забудь. Ну, пойдем поговорим с Ниалом. Ай, смог. Лофти. Ён яшчэ тут написано, і ён размаўляе з таким, акцентом. Пробачте. Так. Хто бы гэта мог быць?
Ладно. Все, пошли далее. О, крама. Come to do some shopping, eh? Ай, можа зробім здзелку, можа не, гэта мажліва 50%, можа не, але гэта мабыць удала, а можа і не. Самая прыгожая здзелка на свеце. Прыгожай ніколі не існавала. What else can I do for you? What else can I do? I'll be seeing you again then. Па-беларускі пакт таксама адсоткі? Я не ведаю. Я не ведаю беларускую мову. Я нічога не ведаю. Ці працэнты? Не ведаю. Во, адсоткі. Все. Як Маркі гаворыць, так і будзе. То бок дзяўчынка электрычная. Угу, зразумела. Here we come! Hi there! Що, знов? Ну, давайте поспробуем. Ну, нас, мабуть, заб'ють зараз, ну ладно. Ой, мыши. We'll win this! We have to! This should work! Now's our chance! Сюда, иди сюда. Подошел сюда. Who's next? Ha ha! We can't afford to lose! This should work! Now's our chance! Don't let them get away! Так, мені не треба гати.
Ну что, все? That's the end of that. По логіці, міркуйте, слово проценти не наше, походять одні би від латиниці грецької. У нас кажуть частка від сотки загалом. Угу, розумію. Ні. Ладно, куди десь сюди? А, ось мапа. Ой, як далеко. Here goes nothing. Knock your socks off. Угу. Семнадцать. Так, давайте заховаемся. Что я натисну? А, фух. Так, сейф. Так. О, трэба паставіць тату гэтай дзяўчынкі змест яе, таму што яго ўзровень найлепшы. Або змест Роланда. Мантикора. What's this? One shot. Ладно. Ваншот номер 2. Что я зробила? Пойду по справу. Давай. До побачення. I invite you. Ready or not, here we Ой, блин, я думала, гэта ў гульне так свіша, гэта ў мяне за акенцам свіша, прабачце, зараз. Ну все, я магчыма скончыла. Угу. Ну, не ведаю, як гэта перамагаць. Вам дзякую.
Апошні рез. Might do. Knock your socks off. Блін. Ваншот. Добре, що заховалася одразу перед ним. Мапа. Ну, тут тільки один шлях праз його. Ну, давайте гэта паспрабуем. Тут узровень менш. Геймпад разрядился. Зараз. Пауза. Так, замена. Замена, где другой геймпад? Эй. Ладно, гэта вроде зноў включыўся, калі ён зноў вырубіцца, то уже у меня побач другой. Гэта штосьці дрэннае. Excuse me? Так, ён выключыўся. Зараз. Тыц.
Боже, я амаль перападлучыла, давай. Ай, прабачыць. Ну я ж спэйліла цябе. Зараз. Секунду. Трэба было до гэтага. До стрыма гэтым займацца. Геймпад, ты зусім того? Угу. Зараз. Oi! Ой, так. Так, ну що? Атрымалось мяне чуць увогуле? Зараз я чекну. Так, раз, два, три. Все. Так, раз, два, три. Ён таго, ён гэтага. Ну, геймпад не хацеў падлучацца. Чую. Добра. Яны... у іх зло усялілася ў гэтай дрэннай аўрай. Яны яшчэ больш складаней, чым звычайныя. Но добрыя нагороды за іх. Ну, я, конечно, захаваюсь. Давайте спочатку тыц. Один раз паспрабую, не атрымаецца, то пойдзем далей. Уровень. Но мы зараз помрем. Мантикора была 11-го. Ну, 0 дамага. 1-2, это ничего. Все, идем далее.
Я хилу стиснула. Mind if I do? This'll knock your socks off. My word! My word! Скарб. I'll do my best.
Хоч яна немного слабая, там просто таму, што ў яе вось гэтыя яе коп'я слабыя. Бацька, мне падаецца, яе лепей бы. Тыц, падышоў нам. Ну, гэта таксама не супер моцны. Та-та-та. Як тут перайсці? А, бачу. Yeah! Do your worst. Так, вось гэтыя хіліші. Трэба іх убіваць. Орк. Ну, у яго невялікі ўзровень. Усё будзе добра.
Растягиваю спину. Дякую. Велькі. Эх. Так, нічого. Ні, є щось нове. Та-та-та. Скриня і ось. Ліс Наяла. Вітаю, Орегана. Орегана? Чому всі герої виглядають, быццам їх скралі у Міядзакі? Ну, першая частка так і была. Першая гульня «Не на коні». Яна была, ну, распрацоўвалась так японцамі з Level 5, но кат-сцэны там рысавала студыя Гіблі. Не самі Міядзакі, но вось гэта был як іх супрацоўнічества разам. Ну і плюс візуальны стыль таксама яны дапамаглі распрацаваць у першай гульні. А другая гэта ўжо працягванне проста гэтага стылю. І да другой, наколькі я ведаю, студыя Гіблі ўжо ніякога дачынення не мела, но вось стыль застаўся як і ў першай часткі. Вось. І ну і першай часткі былі прям анімэ 2D кат-сцэны намалёваныя. Вось. Так. Ну, а-ля супрацоўнічества, вось гэта ўсё так. Ну і гэта прям як разам, то бок гэта не тое, што яны арендавалі, а прям вось замовілі ў іх вось разам зрабіць такое вось малы з вушкамі выліты хау. Ну тут хтосьці яго назваў фембойчыкам. Ну, хутчэй фуры фембойчыкам вось. Як-то так. Што гэта за рэчы вакруг гэтага дрэва? Яно ўсё ў іх у рух чырвоных. Гэта і сімвалы, як быццам тыя, якія выкарыстоўваюць у Голдпо, так? Голдпо? Гэта каралеўства на том баку гэтага лесу. Там жыве нават больш людзей, чым у Дынгтангдэлі. Ну, не думайце пра гэта зараз. Штосьці тут не тое. Я адчуваю гэта ў паветры. Гэты водар. Нам трэба хуценька знайсці старога Ніала. Тут вялікія дрэвы, так? Тут іх много. Ой, сколькі тут ворага. Так, я прапаную, мне зараз патрэбен перапынак, таму што ўжо амаль 4 гадзіны стрыма. Так што мне трэба тэхнічны перапынак на усялякія рэчы. Мем пра фэнбойчыка, я бачу, шырыцца ў прагрэсе. Гэта не мем, гэта ўжо ўсё, гэтая гульня. Вось. Паглядзіце пакуль на гэтую прыгажосць.
Зараз. Ой, тут, до речі, ёсць вось свой фейсбук у гэтага каралеўства, у гэтай фэнтэзі сусветы. Можна пачытаць, што думаюць людзі наконт гэтага госпераварота, якой там здарыўся. Вот. Я павінен быў на вакацыю ехаць. Всё, 1 Грануделу конец. Давайте не будем паніковать, побачым, што здарыцца, і тады будем дзейнічаць. Так. Прокляты свет. Ну, о. Fast travel. Вось. Так, все. Перапынак. Хвілін 10 дакладна будзе. Так што можете пойти там заварваць гарбатку, вось гэтае все.
Так, я ўсё яшчэ ем, но не ведаю, як вам, но мне вельмі крыпова выглядае, як гэты мужик просто стаіць і таращыцца просто на гэтага хлопчыка маленькага. Ну, адышоў, ну ўсё роўна, паглядзіце на яго гэтыя белкі вачэй просто. Ох. Якой-то гэты. Вось, а зараз ён просто кудысьці ў гэтую прастору глядзіць. Нават прэзідэнт ЗША не такі крыповы, ну сур'ёзна, паглядзіце. А гэта аб чымсьці-то і гаворыць. Так, все, трэба змяняць на дзяўчынку яго хутка.
Так, ну што, дзякую, што пачакалі. А хто сышоў? Ну, спадзяюсь, што ёсць более важныя справы, чым глядзець тут мой геймплей. Дзякуй вялікі. О, копье. Ну, все. Змяняем его. Не. Ось так. Тыц. О, і орегано тут. Ну, дзякуй вялікі. Мне падабаецца, дарэчы, гэты код новы, ну, гэты эмоут Твіча. Я не ведаю, адкуль ён, но ён сапраўды як беларускі код у гэтай, ну, выглядае з гэтай, як яе, саламянай. Галаўным уборам саламяным. Кот Брыль. Ой, шо гэта? Скарб. І мне сюди. Хто ви? Мастер Міал? Так, ён побач, ён далей будзе. Ну, вы сёння не першы, хто яго шукае. Но іншыя гораздо больш, як гэта? Ну, ім гораздо больш патрэбен ён быў, чым вам. Яны прям... Калі ласка, вы павінны дазволіць мне тут працаваць, вы павінны. Ну, што ж, усё не так проста, бачыш? Што тут адбываецца? Ну, у іх і спрэчка якасьці. Нам такія рэчы не патрэбны, прабач. Я не ведаю, як па-іншаму тебе раз'ясніць. Ну, вам жа трэба есці, вам трэба гэты смачны, свежы хлеб. Вы аб гэтым не пажалееце, я абяцаю. Дайце мне шанец. О, вось. Вось такой расы была маці Эвана, вось. А бацька быў чалавекам. Вось як гэты. Не пашкадуйце. Дзякуй вялікі. Усё тут добра? Ну, у нас тут... Мы немного зайшлі ў тупік, калі шчыра кажучы. Гэты малады чалавек, малады кот, гаворыць, што ён хоча быць персанальным шэф-поварам мастера Ніала. Ён не гатоў услышаць, ён не чуе наша «не» увогуле. Я гэта не прыму. Я прыйшоў тут, каб працаваць. І я гэта і буду рабіць. Пачакайце, кароль Эван? Вы жывы? Вот, вось. А, бачу, ты Грімалкін. Вось Грімалкін гэта раса котов.
антрапаморфных катоў. Антрапаморфны, вось якое слово я шукала. Вы таксама з Дынгтангдэла? Так, ваша светласць, ваше величество, не ведаю. Зваць Флойд. Я навучаўся кулінарным... О май гад. Ваша величнасць. Так, ваша величнасць. Трэба запомніць. Я навучаўся кулінарным мастацтвам там, дома, но калі вось перагарод здарыўся, і так, запам'ятаць, так. Ну, калі ты шукаеш месца, дзе ты зможаш жыць, можаш у маім новым каралеўстве. Мы яго зараз будуем у Хартлендс. У Сердцезем'і. Сапраўды, ой, это бы вельмі дапамагло. Я тут ужо немного вар'яцію. Так, я мог бы быць вашым шэф-поварам. Но я толькі навучыўся пакуль рабіць хлеб. Но гэта вельмі добры хлеб. І я хутка вывучыў яшчэ больш рэцэптаў. Гучыць ідэальна. Я не магу дачакацца, калі, ну, тваіх новых страў. Гэтых смачных. Цудоўненька. Зямелье, так? Добра. Накіруюсь туды. Дзякуй вялікі, ваша вялічнасць. Пабачу вас у вашай новай краіне. Не, нашай новай краіне. Да пабачэння. Вы нас тут выратавалі. Мы хвалявалі, што мы ніколі ад яго не пазбавімся. Вы тут, каб пабачыць майстра Ніла, так? Ніала. Ну, мы вам не адмовім пасля гэтага. Сюды. А вы яшчэ хто? Ой. Дайце здагадаюся. Вы хаціце вырубаць наш лес, каб зрабіць сваё, пабудаваць сваё вялікае каралеўства? Так. Ну, не. Наступны раз замест таго, каб якогасьці сапляка сюды пасылаць, каб рабіць яго брудную працу, скажы свайму каралю, каб ён сам прыйшоў і запытаў мяне. Ну, я і ёсць кароль. Я учора нарадзіўся, па-твойму? Не-а. Я буду гаварыць з вашым каралём і ні з кім іншым. І нават яму я не буду ніякіх абяцанняў даваць. Ну я ж гавару, я кароль. Ён кароль. І вось яго кінгмейкер, вось тут. Як Арыгана сказала, жоўценькая малеча Ліза Сімпсон.
Арігана, дарэчы, гэта павінен быць наш кінгмейкер, наш цмок велізарны, на якім мы павінны былі прыляцець і захапіць назад наша каралеўства. Но нам богі свяцілішча далі вось гэта змест яго. Мы як Дайнерыс, мы там хадзілі проста па пустэчам, шукалі. Вось гэта вось всё. Так. І там, ведаеш, там вось гэтыя все статуі велізарныя, вось гэтыя все эмблемы цмокаў, мы такія, вось, зараз будзе, зараз мы прилетим, там всем их разнесем, і вось гэта вылазіць і такое. Вітаначкі. І яно яшчэ і размаўляе. Які кароль, такі цмок, так. Як ваші справы? О, отойди от мяне. Я сустракаў каралёў раней. Яны, у іх ёсць штосьці. Як гонар, або якаясьці такая, да іх як быццам цягне. І крышачку іх класа бачна. Іх узровень праступае. А я еще хотела сказать, что так нам бы перайшоў цмок нашага бацькі. Но з таго, што яго атруцілі, а ў вось гэтай цырымоніі каранацыі, калі вось ён павінен быў прывязацца да мяне, яе не паспелі правесці, таму што госпераварот, і таму вось гэты цмок бацькі прывязаўся зараз да пацука якой. Зараз сядзіць там, якой назваў сябе каралём. Вось так вось. Ну, вы не бачыце нічога ва мне? Ён вельмі добры кароль. І каб вы ведалі, ён быў правіцелем Дінгандагдэла, но потым нейкі пацук яго перагарнуў яго. І зараз ён намагаецца пабудаваць зусім новае каралеўства, і яно будзе неверагодным. Ой, божачкі, якая у вас гісторыя? Так ты сапраўды маленькі Эван? Той, якой, як мне сказалі, загінуў тады у перагароце. Ну, гэта ўсё добренька. Мне падабаецца нейкі там накал эмоцый, драма, вось гэтае всё. Но я не магу вам даць тое, што вам патрэбна. Олд Пагі — гэта той, з кім вам патрэбна паразмаўляць. Ты гаварыш пра Пагнациуса з Голдпо? Хто гэта? Гранд Хайроллер, яго называюць. Босс, якой правіць каралеўствам за лесам. Кароль о Голдпо. Так, гэта ён. Ён мяне запрасіў проста пабавіцца там у гульні, і да таго, як я ведаў, я яму прайграў усё, нават сваю цішотку. Ну і відавочна, я прайграл яму лес, і карацей, такая вельмі жыццёвая гісторыя. І зараз ён тут ходзіць па яму лесу, можа везде свой нос запихнуць. Лудаманія, так. Ну, гэта якаясьці... Я думала, што вось зараз буду вось тут, выглядае як мультик «Студыя Гіблі», будзе зараз вось гэтае вось всё. Пачынаем, самміта з ядзернай вайны, з госпераварота. Я не ведаю, зараз тут перабудоўваем каралеўства, лудаманія, што гэта? Што гэта за... як не ведаю?
актуалачка, жыццёвыя праблемы. А, так вось гэтыя чырвоныя рэчы на дрэвах, гэта уведамленне аб высяленні? Гэта значыць, што лес Ниала гэта цяпер лес Пагнатіуса. Я не здзіўлены, што ты ўсё прайграў. Гаворыць, што ў яго там усё, што ён там мухлюе, у яго там, карацей, цябе падставілі. Так і ёсць. Там увогуле всё падкручана супраць цябе. Галава краіны гэта мухлюе у гэтых. Господи. Я забыла, як казино, гэта і гульня, як яны называюцца? Я на любой мове забыла. Ладно, все. Цяжка перакладаць, так што, карацей, у гэтых мухлярскіх гульнях. Мухлюю дурня? Не, просто як называюцца вось гэтай гульні. Есть звычайная гульня, есть вось казино, і там гуляюць у гульні. Божухна, я не помню гэтага слова. Ладно. Калі гэта праўда, то гэта будзе такі скандал. У меня ёсць прапанова для цябе, Ниал. Нам патрэбна дрэва, много дрэва. Калі мы павернем цябе лес, ты нам дазволіш тут вырубаць, сколькі нам трэба? Вы жартуеце? Калі вы павернеце мне мой лес, я сам их буду вам рубіць. Добренько, дамовились. Эван, усё ж добра? Так. Ниал у траблах, у праблемах. Высокие прынцыпы. Типа азартныя. Вось гэтае слово, якое є. Азартная гульня. Так. Дзякуй вялікі. Бедны Ниал, у яго праблемы. І мы можам і сябе дапамагчы, і яму адначасова. Так што нам трэба паспрабаваць. Ідём у Голдпо. Идем. Вось і пойдем. Не. О. Калі мы навучымся адчыняць гэтае? Я боюсь гэтай рэчы вялікай. Але толькі не праз Ё, а праз Е. Ідзем. Добра. Адчуваю сябе моўным крытыкам.
Ну, ось такой вот досвід буде у тебе. Не, насамрэч я бы часцей гаварыла, просто тут трэба вельмі хутка перакладаць, плюс яшчэ гуляць, плюс яшчэ я не ведаю, штосьці думаць самой, разумець кантэкст. Я ўпершыню гэтую гульню праходжу, ну, я не перакладчык, і я нават не гуманітарый, і блізка не гуманітарый, ну, карацей, цяжка. А я медык, і шо? Гэта проста мае гэтыя. Я так падстрахоўваюсь, калі што. А як мне? Куди мне? Сюди? Ой, ну паспрабуем зараз на гэтага зайсці боса, міні-боса. Або не? Oi! Ага. О, вось там яна калісь. Дзе гэтыя генчыкі? О, тут есть день-ночь. Цікаво.
Ну, які-то яни тут моцні. Не. Хотя ладно, ён самый маленький. You ready for this? Не. Knock your socks off. Пробач, скриня. Я за тобой повернусь. You ready for this? Гэты просто, блин... Гэта Ліза Сімпсон, ён заўсёды стаіць, як быццам ён не ведае, што ён тут робіць просто. Загублены такой. Заўсёды. Watch this. Ой. Не то. Блин.
You ready for this? Сюди. Так. Я не ведаю. Плюется ён, не плюется. Это правда. Сюды. Говорите, що нема за що. Угу. Ну, це правда, нема за що. Так, фастраву. А ми прийшли. Як так сюди потрапити? А ён може спрыгнути, я не можу спрыгнути. Watch your backs. Килл.
У нас рамен. Ну, або гэты нудлс, карацей. Вострыя нам потрапились. Ну, мы знайшлі. Та-дам. Голдпо. Oh my! Божухна. Flippin' heck! Я чула, что тут, ну, все, як казаць, што гэта багаты горад, но настолькі прыгожа, не так ли? У меня ёсць адчуванне, што мне тут спадабаецца. Усе гэтыя казіно, яны робяць у іх хуткая, не хуткая. Яны проста вельмі збрываюць всех, хто вось так вось прыходзіць у галоўныя брамы і бачыць все гэта. І гэта ўсё ідзе прама у карман дзяржавы. І яны ўсе належаць ёй. Усе казино. Ну, тады дзяржава кіруе казино, так? Ну, нам трэба знайсці Пагнациуса тады. Я ўпэўнена, што калі мы проста запытаем по-добраму, то ён все зразумець і паверне не Аллу яго і лес. Добренька. Но я не вельмі ўпэўнен, дзе яго шукаць. Ну, магчыма, вось у тым найвелізарнейшым будынку, як у палацы, на самай вышыні, не так ли? Ну, карацей, ён павінен там жыць. Ну, або пачнем там пошук, як мінімум. Паглядзім, што адтуль пабачыць можна будзе. Fast travel. Okay. Ой, якая жанчына. Вітаю, Голдпо, мой милы маленький солдат. Спадзяюсь, тебе тут спадабаецца. Hey. Ты турыст? Я бы тебе прапанаваў доўга у нас не затрымлівацца. Гэта поўны рай, бачыш? Так што калі ты звыкнеш да жыцця у Голдпо, ты не захочешь жить у іншым месцы. Абяцаю вам, малады чалавек, што калі вы пакаштуеце наш на весь свет вядомы мід-джакпот, мясную страву, вы ніколі не павярнецесь назад. Окей. Ну, давайте попробуем. 4008. 800. І стравы, вось бачыце, вось гэта на 8 хвілін палепшыць статы. Вось гэта на 4, гэта на 6. Так, это штосьці. Набудзем.
Вітанкі, вы упершыню тут? Ну, я ведаю ўсё пра Голдпо. Магу распавесці, дзе все крамы ёсць. Прямо перед нами Sweet Saffron China. Стравы ў іх неверагодныя. Калі тебе трэба будзе зброя, ідзі да Iron Orchid, железной орхидеи. За астатнім можаш наведаць Lucky Lotus Item Emporium. Окей. Ой, бутыльки тут на кожном кроке. Thank you very much. Гэтый фармацевт. Нельга поразмаўляць. Тут можна буде переночевать. А давайте. Чому б не? Oh, hello. Well, have a good night then. Отпочнуть. Яка? Gosh. Ось як казино виглядає. Мабуть, коли ми тут скончимо, я зайду. Пуль туди нам не треба. Што гэта за гук? Як быццам фестываль якойсьці. Вы прыйшлі ў не вельмі добры час, сябры.
Не, або цікавы час. Вы прыйшлі вельмі цікавы час, мои сябры. Сёння дзень, калі ледзі удача і яе косці вырашаць нашы налогі на наступны месяц. Калі будзе адзінка, то ніхто не будзе налогі плаціць увогуле. Сапраўды, ніхто ніякіх налогаў. Так, апошнія 2 месяцы ёй выпадала 6. І што тады? Яны павялічваюцца ў 6 разоў налогі. Вы жартуйце. Як хтосьці можа гэта сабе дазволіць, гэта выплаціць? Гэта цяжка, маладая жанчына, но гэта ўсё бакі фартуны. І без фартуны што такое голдпо? Но я ўсё ж таки павінен сказаць, што тут все чакаюць адзінку. Налогі, якія залежаць ад проста шанса, гэта немного як это? Мы бярэм адказнасць, гэта немного неадказна. Гэта наш шлях. І дарэчы, разве гэта не весела просто даверыць усё фартуне? Просто ўсё залажыць у гэтай просто у гэты брасок косці. У нас нават судзяць так. Вяноўны, невяноўны, всё по гэтаму. Всё вырашае шанец. Вау, гэта ж так рызыкова. Сапраўды, но тыя, каго благаславіла фартуна, ім нечага баяцца. Майстер Пагнасіус, ён тут. Цырымонія пачынаецца. What number will she roll? Low number 1, please be a 1. I can hardly bet him luck. Lady of Fortune, may luck be on our side this month. Леді Фартуна, будзе же удача на нашым баку у гэтым месяцы. Налогі ў гэтым месяцы павялічацца ў 6 разоў. Задзеніце свае рамні і верце ледзі фартуне, ледзі удачы, грамадзяне Голдпо, і все будзе добра. Зноў 6. Я быў упэўнены, што у гэты раз нам пашанцуе. Секунду. Мне отключился геймпад. Зараз.
Так. Все, я працюю. Ну, все добре, як уладальниця фортуни скаже, так і буде. Так, это был мастер Пагнасіус. Так, і калі тое, што тыя хлопцы сказалі, была праўдай, ён нічога, акрамя шасцёрак, не выкідывае апошнія 3 месяцы. Гэта ж неправільна, не так ли? Гэта ўсё ж падстроена. Ну, мы без доказаў нічога тут не зробім, дзяўчынка. Трэба пайсці і паразмаўляць з ім. Ён у гэтым вялікім будынку, так? Grand High Rollers Hall. Ой, якой. Толькі тыя, у каго ёсць сапраўдныя справы, могуць зайсці. Ніал адправіў нас. У нас вельмі сур'ёзная справа да Гранд Хай Роллера. Мастер Пагнасіус зараз занят. Ён нікога не пабачыць. Ну, нікога не прымае. Ну гэта ж так важна. Нікога. А мабыць, мы сыграем за шанец пабачыць яго? Каб вось фортуна нам падказала адказ на гэтае рашэнне. У косці. Добренька, калі вы пераможаце, ён вас пабачыць. Калі не, то вы мне заплоціце. Мы прыймаем гэтыя умовы. Цудоўненька, давайте падрыхтуемся. Зберыце ваши грошы і пагаварыце са мной зноў. У гэтай гульні выкарыстоўваюцца 3 косці, чырвоныя і чорныя. Я кіну 2 і ты пабачыш той нумар, якой мне выпаў. Ты потым вырашыш, цябе трэцюю кідаць, і каб сумарны лік быў 11 і больше, або ён менш будзе. Калі ты думаеш, што калі ты кінеш і ён будзе больш, чым 11, то просто скажы чырвоны. Калі менш, то чорны. Но калі 3 адзінкі выпадуць або 3 шасцёркі, то гэта значыць, што трэба наадварот крычаць. То бок і чорны, і чырвоны зменяцца месцамі. Не гледзячы да таго, што 3 адзінкі гэта менш, чым 11, трэба будзе сказаць чырвоны. Ну і тое, што 3 шасцёркі гэта больш, чым 11, трэба будзе не чырвоны сказаць, а чорны, калі яно выходзіць. Ты разумееш? Так, я разумею.
Усё выглядае чэсна. І косці выглядаюць новымі. Трымайце свае рукі ад іх. Гэта нашыя свяшчэнныя рэчы. Іх выдаюць толькі дастапачцэнным служителям гэтага, чыноўнікам. Ну, давайте пачнем. Я 2 вось кіну. 6 і 1. А зараз 7. Ну што, чырвоны або чорны? Чорны. Very well. Мне трэба 3 менш. 13. Чырвоныя перамаглі. Я перамог. Ну гэта зараз нас надулі. Мы прайгралі. Мабыць, яшчэ адзін раунд. Відавочна. Я же служу Голдпо. Но ваш долг павысіцца. Працягнем далей. Відавочна? Ну так. Я не прайграю. Окей. У меня няма іншай опцыі. Што ты робіш, Эван? Лудаман маленькі. Давай, сынок, ты гэта зробіш. Завалі яго. Ну, вось першыя 2. Ну, насамрэч, няма сэнсу тут штосьці абіраць, усё роўна нас падведуць. Ну, адзінка тут будзе. Ну што, з вас дастаткова або працягваць будзеце? Яшчэ адна, я яшчэ не скончыў. Я ўпэўнен, што наступную я пераможу. Very well. Не здавайся, ты амаль яго взяў. Я гэта зраблю. Сур'ёзна, Эван. Ну, ты же гэта... Давай здавайся. Ну, і мне так добра атрымліваецца. 3 паразы. Як дрэнна для вас. Вы нам должны 10 мільёнаў гілдераў. Вітаю, Чёртхэ. Марнуем жыццё ў азартных гульнях так ужо вушы прайгралі. 10 мільёнаў? Гэта ўжо мы просто 1000 ставілі хвіліну таму. Я папярэдзіў вас, не так ли? Удвойчы нават. Што калі вы працягнеце прайграваць, то ваш доўг павялічваецца. Пасля каждой паразы ён множится на 100. 1000 павялічылась до 100 000 і 100 000 павялічылась до 10 мільёнаў. Вы гаворылі пра доўг, но не пра то сколькі. Я бы не сказаў, што гэта інфарміраваная згода. Ну ўсё, адні барыгі, так. Інфармаваная згода. Ну, у нас же няма такіх грошей. Ну, добренько. Вы выглядаеце добрымі хлопцамі. Я дазволю вам адцягнуць аплату вашага доўга.
The creature will leave you when your debt is paid. Не хвалюйся, калі вы выплаціце доўг, то мы яго заберем назад. Што нам рабіць? Нам трэба сустрэць майстара Пагнасіуса, но мы нават не блізка да яго. І цяпер мы яшчэ должны 10 мільёнаў. Вы мне должны, вы мне должны. Oh, flippin' heck. О, заваліся. Запізяпу, глупая птушка. Ой, божачкі, палова горада, мабыць, у іх у даўгах. Калі палічыць гэтых птушак. Мала нам было смока. Так, так. Так наконт гэтых азартных гульней, гэтых касцей. Я прыкмеціў, што штосьці з імі не так. Трэцяя косць, яна рухалась. Ты таксама прыкмеціў? Я думала, што... Ну, я таксама так падумала. Калі ўсе вінны, ніхто не вінен. Так, сапраўды. Я таксама сябе страціў у гэтай гульні. Нават не назіраў за гэтым. Я бы не быў бы здзіўлён, калі б з гэтай косцю штосьці было не так. Ну, я же сказаў, што гэтыя косці спецыяльна для чыноўнікаў, не так ли? Калі мы атрымаем адну такую, мы зможам паглядзець, і гэта будзе доказам. Гэта гуляе, як это? Мухлюе ён або не. Мабыць, паглядзім у казіно? Яно ж дзяржаўнае, так? І там дзяржаўныя чыноўнікі працуюць, і іх косці. Падтрымліваю. Трэці плюсик. Ну, добренько, у нас ёсць план. Ой, якія. А, гэта ён. Упс. Рагу з круп... Так паглядзі на яго, яго адні косткі. Это вот сем'і мае... Трэба, карацей, хутчэй ад гэтага крумкача збегчы. Не збегчы, а пазбавіцца яго. Я выбачаюсь, сэр. Но мы не пускаем тых, хто ўжо ў даўгах да нашых гульнян. А, бачу, так. Але ён са мной, я не дазволю яму гуляць. Ён проста будзе назіраць. Вы не супраць? А, ну, прашу тады. Спадзяюсь, што вам спадабаецца тут. Ну што, мы ўнутры. Так, вось як яно выглядае знутры. Карацей, зараз гэта асобна тут пагуляем, зберэм інфармацыю, што тут дзе.
Ой, даражэнькі, ты загубіўся, і я хвалююсь, што гэта не месца для маленькіх хлопчыкаў, якія шукаюць сваіх маці. Гэта тут абменьваюць свае выйгрышы. Дайце мне пагуляць. Я просто хацеў паразмаўляць. Хочаш паразмаўляць са мной? Як міла. Но мне не аб чым размаўляць з дзецьмі. Ох, якая. Ну і мы вось падслухалі, што вось ён гаварыць, што турысты думаюць, што тут гэта ўсё падстроена, мухлярства, но гэта ж дзяржава, а дзяржава же шануе, гэта ж наша святыня, ледзі ўдача. Яны ніколі б такое не зрабілі. Яны ж мясцовыя нашы. Хочаш знаць больш пра косткі, якія выкарыстоўвае гэта казино? Я разумею, чаму б ты хацеў гэта даведацца. Мне яны таксама падабаюцца. Но іх дазваляюць, іх выдаюць толькі абраным слугам гэтага свету, гэтага каралеўства. Калі ты іх не знойдзеш нідзе у іншым месцы, іх забаронена прадаваць. Нават я, грамадзянін гэтай краіны, не магу іх нідзе здабыць. Так што нават не думай дзесьці іх здабыць. Што мне падабаецца больш у гэтым казино? Спадзяюсь, што гэтыя круп'е больш за ўсё мне тут падабаюцца. Іх немагчыма перагуляць. І глядзячы на тое, якая добрая ў цябе рука, яны заўсёды нейкім чынам усё перагортваюць на свой бок. Яны, мабыць, благаславлены бясконцай фартунай. Но я не здаюсь. Калі я таксама буду восхваляць ледзі фартуну, ледзі удачу, то лёс павярнецца і да мяне, і ў мой бок напрыканцы. Ну, я ўсё тут паслухаў. Падказкі ёсць, якія могуць нам дапамагчы. Тут выкарыстоўваюць такія ж косткі, як і той чыноўнік, якой з намі гуляў. І все тут выглядае нямнога як мухлярства. О май гад! Ну вось гэта крумкача ўжо можна рабіць рагу. Нават 2. Гэта нават не крумкач, гэта нават не індыйка якасьці. Я гэта вам сцверджваю, гэтае месца, гэта проста мухлярства поўнае. Як ты мог? Ой, ты гэта зрабіў, ты вялікая проста бяда наша. Ну, я не мог стрымацца. Проста спачатку стаяў, назіраў, а потым такой, а чаму бы не павесяліцца? Гэта не мой шлях стрымліваць сябе ад вяселля. Ну і сколько у тебя доўг? Так, пара просто центаў. Тут, там, сям. Ладно, давай забудем про нашего сябра гения на секунду.
Я хочу вам кое-что показать. Я не могу показать тут. Трэба дзесьці, дзе менш людзей. Ну, пойдем у гэтую у гостиницу, калі ты разумееш, аб чым я. Вітаю, даражэнькія, вітаю. Можем ли мы тут поразмаўляць на секунду? Так. Не спяшайтеся. Таня, что ты хотела нам показать? Яшчэ трошки мы проиграем свайго цмоку, каралевства і хвост. Так, ну каралевства у нас няма, мы хотим яго зараз будаваць, і нам патрэбна дрэва, і поэтому мы у гэта ўсё ввязались. Вось. Ад цмок, ну і як бы нам не поверыць, што гэта цмок. Так, Таня, что ты хотела нам показать? Ну, я ж тут... Карацей, у яе класа роўк. Як я зразумела, яна зваравала одну костку. Ты яе скрала? Скрала, одолжила. Як тебе лепей? Думай, як тебе лепей. Ну, я вам цікавая. Узяла паглядзець. Пазычыла. Так. Калі я націскаю на адзінку, адзінка і выпадае. Калі я націскаю на 5, выпадае 5. Двойка. Двойка. Так вось як яны гэта робяць. І той пёс, який блокував наш проход до Пагнасіуса, выкарыстоўваў такую же костку, не так ли? Ну, чого ж ми чекаємо? Пойдем і розповідемо йому. Так ён просто скаже, що ні. І ён же пакуль не ведае, што у нас яна таксама ёсць. О, я бачу, что вы хотите зрабіць вельмі. Так. А потым А потом ты зробіш ага. Ну что, найлепшы план у свеце, не так ли? Мать вашу. Ну, спрацуе ли ён? Ну, гэта немного рызыкова, но ён можа спрацаваць. Ну і вырашылі. Заставьте все вашему старому сябру Лофти. Пойдем до нашего сябра Гарри Гейтфейса и короче, поразмовляемся. Идем до его. Ой, пришли отдать долг?
Не, я хачу яшчэ згуляць. Very well. Ну, добра, но калі ты прайграеш 4-й раз, твой доўг памножыцца яшчэ. Я зараз не прайграю. I'll be counting on you. Ну што, я ўсё па плану, Лофті. So, which will it be? Red! Time to put our little plan into action. Let us begin. Вау. Oh, that's impossible! What? Што гэта за мухлярства? Вы зрабілі штосьці з косткамі. Вы павінны былі. Як мы маглі гэта зрабіць? Яны вашы, і ты сам іх кінуў. Мы нават не дакранались. Або ты гаворыш, што ты сам штосьці змухляваў, і яно не спрацавала, не так? Штосьці змухляваў? Не, у вас няма ніякіх доказаў. Як вы смееце? Што гэта за гукі? Мастер Пагнасіус. Добра, добра. І што тут адбываецца? Што ты робіш? Тут вось падымаеш такой шум побач з пакоямі яго яго велізарнасці. Мастер Пагнасіус, і мы так рады вас сустрэць. Нас адправіла сюда на вельмі важную справу Ніал. Так, но ваш глупый чалавек нас... Якой чалавек? Лала накіраваў. Так, дзякуй. Но ваш глупый працаўнік нас не прапускаў. І змухляваў, каб мы былі яму даўжны мільёны. І мы яго перамаглі, ён усё яшчэ нас не ўпускае. Гэта той, як Голдпо за сваімі гасцямі абыходзіцца? Прабачце майго глупага супрацоўніка. Калі мой добры сябар Ніал адправіў вас, то гэта сапраўды справа вялікая. Гэта павінна было быць яму відавочна. І яшчэ тут іх абманываць, гэта непрасціцельна. Ваш доўг будзе ануляваны відавочна. Вашы даўгі. Но гэта не месца для размоў. Пойдёмце ўнутр. А гэтага яго у вязніцу. Yes, master. Так, мастер Пагнасіус. Но не. Сустрэнемся. Ой, якой. Клауд. Япі. Яго завуць Япі. Вітаем вас у афіцыйнай рэзідэнцыі яго вельмі прыгожасці вялікага хайроллера Пагнасіуса. Намагайцесь мінімальна размаўляць і ціха.
і заўсёды шанаваць. Паслы Ніала. Так што вы тут робіце? Навошта вы тут? Мы прыйшлі запытаць вас павярнуць яму лес. Ну так, ён адправіў вас, каб вы вялі перамовы за яго. І з чаго мне проста яго павяртаць? Я ж выйграў яго. Выйграў лес у яго. Гэта ўсё удача. Была ли гэта удача? Мы не маглі прыкмеціць, што тут мухлярства на кожным кроке. У так названым каралеўстве удачы. Пра што вы гаворыце? Я сам гэтыя косткі кідаў, калі гуляў з Ніалам. Той супрацоўнік, магчыма, мог мухляваць, но сама ледзі удача, я так не думаю. Так ён нават не гуляў з гэтымі косткамі з казіно? Яны гулялі вось гэтай косткай велізарнай у статы. Ну так, яна была гораздо больш. Ну гэта ж не значыць, што яна таксама хтосьці мог і яе змяніць, каб яна мухлявала. Вы мяне абвінавачваеце ў тым, што гэта наша свяшчэнная статуя, наш свяшчэнны сімвал, і што я з ім штосьці зарабіў? Гэта абражае мяне. Можаце самі яе глядзець, калі хочаце. Но я папярэджу вас рабіць гэта вельмі асторожна, абярэжна. Народу Голдпо можа не спадабацца гэта ўсё. Дзякую, так мы гэта і зробім. Пайшлі. Ой, гэтыя турысты, яны не ведаюць свайго месца. Yes, master. Яго завуць Мандарин. Так, Мандарин, так. Сапраўды, майстер Пагнасіус. Мы павінны за німі назіраць. Я сапраўды думаў, што мы чагосьці даб'ёмся. Но мы павярнуліся да пачатку. Насамрэч не, я ўпэўнен, што калі мы тут ўсё абшукаем, то мы знойдзем, што штосьці не так з гэтай статуяй. А Крумкач ідзе, асабліва тлусты, ён нам прасціў нашы даўгі. Вось. Так што ўсё, іх больш няма. Прабачу, даўгі, прабачыце. Так. Ну, калі ты так гаворыш, пайдзём паглядзім-ка. Тлустава... яго таксама прабачылі заадно. Супа не будзе, так. Упэўнен, што вы не бачылі, як кінгмейкеры так рабілі раней. Не так ли? Знайшоў штосьці лофце? Нічога не, калі... Калі, канешне, не палічыць велізарную колькасць розных чар,
магічных рэпелентаў і вось гэтае ўсё я больш у сваім жыцці не бачу на адной рэчы. Но дрэва добрае, вельмі бляскучае і вельмі якаснае. Ну, пакуль нічога нам не бачна такога. Я бачу, чаму ён нам дазволіў зараз падысці. То бок все гэтыя чары магічныя аберэгі, гэта значыць, што нельга выкарыстоўваць магію побач з косткамі, так? Спадзяюсь, што так. Но я б хацеў бы ўсё ж такі пабачыць унутры. Но у меня ёсць адчуванне, што нам гэта не дазволяць зрабіць мясцовае, калі мы пачнем разбіраць гэтую статую. Спыніце гэтае вар'яцтва, ледзі, удача, гэта наша свяшчэнная статуя. Не месца для вашых гульней. Эй, кого ты там называешь кого ты там абразіў? Майстар Пагнасіус дазволіў нас паглядзець на костку і пераканацца, што ніякага мухлярства тут не адбываецца. О, гэта праўда? Ну, добра. Тое, як ён дбае за рэпутацыю ледзі ўдачы, гэта мне вельмі натхняе. Сапраўды, гатоў паспрачацца, што статуя, што за статуяй, карацей, я думаю, што за статуяй даглядаюць вельмі моцна, вельмі уважліва. І за гэтай косткай таксама. Так. Ты малады, мой сябар, но ты так много разумееш. Толькі нядаўна яго найвышэйшаства стала прыкмеціла тое, што гэтая костка ўжо ў вельмі дрэнным стане. І мы нядаўна яе замянілі на зусім новую. І ён выкарыстаў вельмі много рэсурсаў, не паскупіўся, проста найлепшыя гэтыя вырабнікі яе выраблялі і з найлепшага дрэва ў гэтай краіне. Ён так паклапаціўся, так. Ну, я ўпэўнен, вы заняты, так што я не буду больш вам наскучваць. Добра было з вамі сустрэцца, маладыя людзі. Ён маў на ўвазе лес Нялаў, так? Так, ён, штосьці супер быў увлечон гэтым, тое, што ён столькі людзей прывлёк дзеля гэтага. Магчыма, гэта яны вось тыя чырвоныя рэчы на дрэвы панавесілі? Не ведаю. Но я думаю, што мы павінны павярнуцца туды і азірнуцца. Ну, добра, пойдзем далей да леса Няла. І там штосьці, мабыць, знойдзем. Падказкі.
О, повернулись. Ну, як справи з Пагі? Ну, мы пакуль не павярнулі лес. Ну, мы даведалі, што гэтыя гульні там, гэта ўсё мухлярства. Я так і ведаў. Эх, гэтыя пеўні тыя яшчэ. Нам зараз патрэбны доказы, што яны штосьці зрабілі з-за статуі Лезі Удачы. Вы не бачылі людзей з Голдпо, якія робяць штосьці дзіўнае ў лесе апошнім часам? Ну так, яны там штосьці вазіліся у Олд Вудс, но, шчыра кажучы, там столькі зараз ходзіць розных людзей туды-сюды. Назіраць за усімі, ну, гэта немагчыма. Магчыма, там яны робяць гэтыя косткі. Ну, давайте паглядзім. Пачакай, хлопчык. Ты не зможешь туды потрапіць без чар Quick and Grove. Паскоранае вырошчванне. Гэтая чара і ты што, ніколі не чуў? Ой, гэтыя дзеці зараз нічому вас не вучаць. Зараз я цябе навучу. І што гэта за заклён? Ад яго раслінкі хутчэй растуць. Нават калі на зусім маленькі расточак ты яго скастуеш, то маргнёш, і яно ўжо будзе велізарным дрэвам. Дякую. Так, ну, абярэжна там монстры апошнім часам. Окей. Все яшчэ не ведаю, як гэта адчыняць. Ні.
тут что? А, это тут тупик. Окей. Может быть, там можно было бы перестрибнуть, ну ладно. Снова. Ой, я не побачила. Ну там один шлях, так. Только сюда.
могуць захавацца. You ready for this? Не, валим. Knock your socks off. Come on. Ура! Так. Трэба паглядзець на айтэмы, што гэта робіць. Просто павяртаем П. 2 хвіліны, 2, 6, 60 хвілін. Мгм. Так, ну что, мы на месте. Wow. Вау, яны тут так много пабудавалі. Так тут яны робяць гэтыя косткі. Ну што, як мы гэта зробім? Ну, просто завалімся і будзем крычаць на іх? No. Не-не-не, ніякага вось гэтага увагі да сябе мы не будзем прывлякаць. Нам трэба просто зазірнуць, паглядзець, што яны там робяць. Усе гурбой навалімся, так. Хавайцеся, хтосьці ідзе. Чаму яны так далёка гэта пабудавалі, гэтае месца? Ты што, ёлуб, бліжэй і грамадзяне бы пабачылі штосьці. І знайшлі бы гэта месца. Яны з Голпо павінны быць. О, у меня тут добрая ідея з'явілась. Ведаеш, мне падаецца, што я думаю тое ж самае, што і ты зараз думаеш. Перапрануцца? Ну, гэтага трэба было чакаць ад вас, піратаў. Вы ўпэўнены, што гэта спрацуе?
Ну, даведацца мы можам толькі адным шляхам. Просто абярэжна там будьце. Та-та-та-та-та. Ну, наперад. Но доўга там не затрымлівайцесь, добра? У нас няма ніякага выбара. Пайшлі. Угу. Я быў упэўнен, што ён зараз пабачыць скрозь нас. Ну, ён нічога не прыкмеціў. Ну, магчыма, яны тут усе працуюць. Ладно, нам трэба як мінімум 2 доказа. Першы гэта тое, што Пагнасіус якосьці дакумент, што Пагнасіус напрамую ў гэтым удзельнічае. А наступнае гэта доказы, што яны маніпулююць косткамі. І мне падаецца, яны не выкарыстоўваюць магію. Так, сапраўды, ну як тады гэта можна зрабіць? О, ёсць шляхі. Ёсць розныя тэхнікі маніпуляцыі рэчамі з адлегласці. Там, адкуль я, гэта всем вядома. Я не быў бы здзіўлен, калі хтосьці тут таксама выведаў штосьці такое. Тады пойдзем, доказы знойдзем. Давай. Можна яшчэ падслухаць ад іншых працоўнікаў тут штосьці карыснае. Hey there. Ты не бачу мае распячаткі? Прабач. Я сам павінен быў дбаць пра іх. Все тут вельмі занятыя. О, інструкцыя. Яго подпіс унізе Пагнасіуса. Яны павінны былі гэта знішчыць, но хтосьці не зрабіў сваю працу. Гэта доказ 100%. Добра. Ага, яшчэ штосьці трэба знайсці. Гэта тэхналагічны дэвайс, з якім яны маніпулююць статуй. О, remote device. Пульсик. Роланд, паглядзі. Гэта яно. І глядзячы на ўсе гэтыя рэчы, мне падаецца, што яны кіруюць з адлегласці. Ой, прабачце, косткай ледзі. Удачы. Усё, як ты гаварыў. Я проста тыкнуў пальцам у неба. Ва всякім выпадку у Пагнасіуса павінен быць такой жа. Так вось як ён трымае такія, уводзіць такія вялікія налогі. І тое, як ён скраў лес Ніала ад яго. Падаецца так. І гэта тое, як мы яго да адказнасці
прыцягнем. Ну все, мы все атрымалі. Пойдем назад, повертаемся. Ой. Нас атакують. Oh my goodness! О май гад, якості гэты. Як яго? Господи. Ой, у Dragon Age вось гэтыя камянныя, господи. Я забыла. Голем. Та, не бату. Прабачце. Аўтаматычная тут, карацей, сістэма аховы. Ім трэба дапамагчы. You ready for this? 21 уровень. Як він просто ззаду мене.
Не-не, а доходим. Ён ваншотнув? Ён нас зараз ваншотнув. Капець. Тобок треба прям далеко доходить. Careful, everyone! I need your help! I'm counting on you! I need your help! This'll knock your socks off. My work! Трималась. This'll knock your socks off. My work! Here we come. Бежим. Roland. А где мои ресы? Ой, у меня нема ресов. Окей. Окей. Here
Так, ладно, я веду, що зараз робити будемо. Watch your backs!
Фух. А мне падаецца, што ўнутры завода ніхто не заметіў. Так што нам пашанцавала. Ну што, знайшлі доказы? Так, мы знайшлі дэвайс, якім карыстуецца Пагнасіус, каб кантраляваць костку. О, так трымаць лад. Мы цяпер яго проста як пса развядзем. Мы можам з гэтай рэччу, якая нам дапаможа, мы зможам всем паказаць, што ён мухляр. Эван, но я павінен пераканацца, што ты разумееш, што мы зараз будзем рабіць. Мы напрамую будзем умешвацца ў справы іншай краіны. Ой, сапраўдны прэзідэнт ЗША такой. Калі ўсё пойдзе дрэнна, то цябе ніхто спасіба не скажа. І калі ўсё пойдзе вельмі дрэнна, ты зробіш ворага нацыі проста сваёй на вельмі доўгі час. Ты гатоў так рызыкнуць? Красці ў свайго ж народа гэта непрабачальна. Мы не можам проста стаяць і назіраць за тым, як гэта адбываецца. Мы павінны павярнуць грамадзянам Голдпо іх краіну. Так, хлопча. Так, мы не дазволім ім мы не дазволім, каб іх абманывалі. О, як, Мэндрейк, так. Ты ўсё больш і больш спачувальны, вашая велічнасць, прабачце. Сапраўды пачынаеш гаварыць як кароль, ведаеш. Ладно. Наш лідар сказаў нам, што нам рабіць, што мы будзем рабіць. І зараз будзем гэта імплементаваць. Пярсцёнак чараўніка элітнага. Так, я тут бачыла шмоньку. Дзесьці ў катсцэне тут была ось. Та-та-та-та-та-та. Уже ноч, так. Ён хоча якісьці грыбы. Вось гэты ганак шурумы. Так, уже ноч, так. Ей. Мотонбейн Маша вырашыў прыяднацца да вас. Окей.
Fast travel. Тут нічого нема. Лут там який-небудь. Нет, нет. А, знову ви. Ну що, знайшли докази, що докази ваших уявних махінацій, по яким ми тут мухляры. Мастер Пагнасіус, ви обманули Ніала і своїх же людей. Тих людей, яким ви повинні були служити. Знову ви мене тут обвинувачуєте. Де ваші докази? Ви знайшли їх? Магчыма, знайшлі доказы так. Магчыма, унутры вы там нават штосьці знайшлі самой статуі. Ну же, мы ведаем, што ты зрабіў. Чаму бы не хопіць хлусіць, карацей? Я нічога перад вамі не хаваю. Я невиновный. И сама наша святая фортуна на гэта пакажа. Пакажа, так? Ну, гэта не такая уж і дрэнная ідэя. Я чуў, што яна тая, хто у вас тут і прысуды выдае. Як наконт такога вось засядання? Гучыць як цудоўная ідэя, сапраўды. Так, гэта же шлях наших продкаў, шлях Голдпо. Все рашэнні дзяржаўныя і легальныя, палітычныя, яны вырашаюцца удачай нашай свяшчэннай статуі. Як кіраўнік гэтай вялікай нацыі, я, відавочна, сам падкіроўваюсь гэтым законам і гэтай статуі, ну, і рашэннем ледзі ўдачы. Но ведаю, што калі яна знойдзе мяне невіновным, я ваши абразы сур'ёзна буду рассматривать, разглядывать. І вы будете пакараны пакараны як ворагі гэтай дзяржавы. Вы прыймаеце гэтыя умовы? У мопса дакладна праблемы з печанню, вунь якія белкі жоўтыя. Ну так, чаму мы упарадкоўваемся мопсу? Таму што нам трэба, каб ён вярнуў нам лес, якой мы зможам вырубаць і будаваць нашу краіну з яго. Мы пагаджаемся. Тады мы пачнем нашу падрыхтоўку зараз. Прыйдзіце на плошчу ў такой-то час. Ну што, час падыходзіць. Можа дачакацца, калі ён здохне ад цырозу.
ведаеш, калі вось ты так гаворыш, а вось такія вось, яны ж вось жывуць доўга тады, разумееш? Усе гавораць, што вось там уже стары хвары, а ён яшчэ всех перажыве, калі вось яму так все гавораць, і гэта як наадварот всё. Так, Роланд, усё будзе на цябе, ты ж не супраць? Sure. Відавочна, я спадзявалася, што ты так скажаш. Маеш рацыю, дарэчы, так. Все, мы падрыхтавались. Вы же готовы? Пачнём? Пачнём. Займіце ваше месца. О май гад, ён пераапрануўся ў свой касцюм, у якім ён апынуўся на гэтым свеце. Я пра прэзідэнта, я пра Роланда, так. Я заняў, я таксама зняла. Суд фартуны мастера Пагнесіуса, божухна. Гранд Хайроллера Голдпо. Ну, кіраўніка Голдпо. Так як ён тут абараняецца, яго велікасць, велічнасць, я зноў забываю. Велічнасць. Ён не можа тут кіраваць гэтымі слуханнямі, і таму я зараз выконваю яго абавязкі. Спадзяюсь, што вы прабачыце, так як я тут не знаём з гэтай ролю, таму я магу памыліцца дзесьці. Суд пачаўся, і за самім Гранд Хайроллерам, ну, супраць самого Хайроллера, Пагнесіуса, што магло здарыцца? А чаму ты так пераапрануўся, Роланд? Ну, таму што мы ж у судзе. Абараняючыся мастер Пагнесіус, Гранд Хайроллер Голдпо. Прыкланіце голову перад ледзі удачай і падкіруйцеся яе рашэнню ў гэтай справе. Яго абвінавачваюць у правышэнні сваіх паўнамочый, дакладна у мухлярстве супраць сваіх жа людзей. Калі абвінавачваючы бок гатоў пачаць сваю прамову, я накіроўваю даказаць у гэтым судзе, што мастер Пагнесіус ведаў і, карацей, і сам дапамагаў у чорным сеціве. Усё ўключыўся мем. Так. У сеціве з сваіх самых, ну, карацей, ён набраў сваякоў і абманываў людзей, пра якіх ён павінен быў дбаць. І далей я пакажу вам тое, як ён распаўсюджваў свае дэвайсы у сваім сеціве сваім супрацоўнікаў, якія іх выкарыстоўвалі, каб мухляваць у вялікіх памерах праз маніпуляцыю косткамі гральнымі. Я не сумняваюсь, што вы знайшлі доказы мухлярства у супрацоўнікаў першых узроўняў або маленькіх узроўняў. Но гаварыць аб тым, што адміністрацыя была ў гэтым нейкім чынам завешана і нават
нават господи, enabled. Ну, карацей, што адміністрацыя гэта ўсё нават зарабіла. І гэта ўсё пайшло ад неё, гэта нонсенс. Я ніколі і нават я, карацей, ніколі не меў ніякіх спраў у гэтых практыках мухлярства у ніякім выглядзе. І вы абвінавачваеце мяне у такіх жудасных справах. Вы абурайце мой абурайце мяне і маё імя утаптваеце у глебу зараз. Мопс наёбвае так. Магчыма, вы дазволіце гэтаму магчыма, вы па-іншаму загаворыце, калі мы зараз пакажам нашыя доказы. Прадэманструем нашыя доказы. У нас тут ёсць паперка з вашым гэтым подпісю вашай. Што гэта? Я думаю, вы ведаеце вельмі добра. Пасля ўсяго гэты дакумент быў вами напісан, вашай жа рукой. Не так ли? Лэдзі і джентльмены, паважанае спадарства, я прэзентую наш першы экспанат нашай выстаўкі. Інструкцыі напісаны ад рукі по збору мухлярскай косткі, падпісаная самім мастарам Пагнасіусам. Арігана на твічы так падаецца проста тут пра нік аріганы. У вас у чаціку тут гаворка. А божух на мопс умее пісаць. Так, не толькі пісаць, но і пісаць. Ён абвінавачвае... Абвінавочаны можа яксьці сказаць штосьці на гэты конт? Гэта проста мой шок проста з таго, якія яны бясстыжыя. Я ніколі не бачыў у жыцці гэты дакумент. Гэта быў сфабрыкаваны доказ. Гэта проста ніжэйшая тактыка. Фейк-ньюс. Гэта падзелка. Падробка. Гэта падробка. Всем жа гэта бачна. Эш, а у вас ёці быў сабака? Не, ніколі не быў. Вось. У мяне лапкі. Тан, гэта падробка. А чаму бы ледзі удача нам гэта не вырашыць? Падробка гэта або не? Ой, так, давайте. Падаецца, што абодва бакі пагадзілись даверыць гэтае рашэнне нашай ледзі Фартуне. Хай яе костка вырашыць і пакажа нам праўду. Ледзі удача, гарантуй нам чотнае число, калі гэта фальшыўка, нячотнае, калі нячотнае наадварот, калі гэта праўдзівы доказ. Падробка зробленая ў Польшчы. Так. Мандарына. Таксама мне вельмі хочацца мандарына. Но чакаць зімы трэба. Зараз апельсінкі смачныя вельмі. Час паказаць людзям голы по, як іх тут
як казаць, падманваюць, божух. Чакаем на снежань, так. Even the evidence is judged to be false. Lady Luck has spoken. Чотнае. Як ён гэта зрабіў? Пачакайце, ваша велічазнасць. Што адбываецца? Костка, штосьці не тое з косткай. Ну і вот наше другое доказ. Майстер Пагнасіус сам зараз маніпулюе косткай ледзі удачы. Так, гэтым дэвайсам адлеглага кантролю. Бойка на джойстиках, так. Но гэта... Ён выкарыстоўваў гэты пульт адлеглага кіравання, каб маніпуляваць косткай ледзі удачы. Бок абвінавачвання знайшоў гэтае месца, дзе гэтыя дэвайсы вырабляюцца. І здабыў адзін такой сабе, каб прадэманстраваць, як гэта працуе. Майстер Пагнасіус спецыяльна выстаўляў высокія налогі і скраў лес Ніела ад яго, выкарыстоўваючы гэтае жудаснае мухлярства. Майстер Пагнасіус. Гэта праўда? Мухляр! Вор! Тебе трэба голову адарваць. Ты же наш кіраўнік. Штосьці можете сказаць у сваю абарону? Все, што я зрабіў для Голдпо. Я павінен быў зарабіць нашу нацыю багацей за ўсе. Гэта быў адзіны шлях. Яго сувязь з людзьмі аслабляецца. Хутка час настане. Што гэта? Гэта Лонгфанг, кінгмейкер бацькі. Лонгфанг? Тут, у горадзе? Чаму? Што ён тут робіць? Майстер Пагнасіус. Ваша права кіраваць была пратэставана. Мой план скончыўся. Ваша кінгбонд мая. Каралеўская сувязь мая. Не, гэта кінгмейкер гэтага Пагнасіуса. Окей, смог яго. Вось як выглядае цырос. Бок у іх ужо 2 смока будзе. Капец. Бутчер, Бейкер, Кінгмейкер. Так, я пераблытала. Кінгмейкер бацькі Элана, ён усё яшчэ там у Дінгтон-Дэлі, ён па-іншаму выглядае.
А гэта вось цмок гэтага караля. Ён такім чынам з'есць усё каралеўства. Не, мы павінны яго спыніць. Всё, давай яму морду начысцім. Вы ўпэўнены, гэта не проста кінгмейкер. Гэта звар'яцелы кінгмейкер. Ён Realmbreaker. Королевство разбуральник. Хопіць тут ныть. И он стратил свои жемчужинки. Это значит, что он не может стрымліваць свою моц. Что здараецца з гэтай моцю? Так, яна просто вылетае з цябе. І то, адкуль яна вылетае, гэта тыя месцы, якія і уязвімыя. Окей. Іх і лёгка будзе пабачыць. Ой, зразумела. Хаймейкерс, гэта шмонькі варожыя, што ли? А, не, гэта шмонькі кінгмейкера, якія за мяне будзе. Цікавыя боты пашлі, то я не ведаю. Шо гэта? Ну, окей. Магчыма. Так. Гэта на яго плохо працуе, дрэнна працуе, конечно. О! Чмонькі. Шмонькі, не знаю, назвать. О, все, мы тут в безпеке. Сидела.
Ваншот. Амаль ваншот. У меня нема, ну, я не набыла реса. Ну, я тут не перамагу, но я хоць яго вывучу. Прабачце, я не магу там чытаць чатик. Я бачыла, што там много чаго пішацца. Шмоньки. Мне. Ваншот. Так.
А што наша Ліза Сімпсон неяк робіць кусь, ён можа рандомна выкінуць такую штуку, якая будзе ну, вельмі добра дапаможа, но ён рандомна гэта робіць. Гэта звычайныя дзіцячыя што ВРБ. Нормальный дамаг. Не жалуемся на дамаг, потому что его в угле может не быть. Так, мне потребны шмоньки. Давай, накидай, калі ласка, зараз. Ладно. Ладно. Ну, не, казал, но все ровно. Ай, ніколі не ведаешь, так ладно. Так, у нас -1. -2. Амаль. Амаль -2 было.
Ну, гэтыя шмонькі, я іх всех стрым адваліўся па нетварку, а цяпер пачаў працаваць на вопыце на сэнсе. Так, я ж нічога не рабіў. Ай, так. Не, я просто такая. Мне лёгка, я абяру самую цяжкую складанасць. Ну і вось яна і пакутую. Гэта нормально. Watch your backs. Зараз я соберусь. Добре. Зберусь. I need your help. Физичного дамага это не оборонение, даже. Только от этого. В огне. Не треба. Не треба нам наукова праця. Ой, у меня, кажется, стрим сапраўды адваливаўся. Потому что у меня зараз стрим элемент написал, что стрим. Діла. Ну просто тады толькі ты, Марк, мне зараз сказал. Ну, мабуть, толькі ты тады глядзеў уважліва. Вот. Ну, потому что больше никого нема никаких. И мне не написал. Мне бы написал интерфейс, что типа стрим конченый. Не, у меня в интерфейсе 7 годин уже в стриме идет.
Я была тут. У меня... Ваншот? Не. Шмоньки, будь ласка, сберитесь вы нормально. И они не собрались. Make yourselves useful. Шмоньки. A little help here. Don't let me down. Гэта маленькія штучки, які бегаюць, яны тут як хтосьці называюцца, но я не памятаю.
Дамага нема, тому що я зараз одна гуляю. Ну, мої тімейти всі померли, а ресу у мене нема. Вот. Такі зараз справи. І шмоньки не хочуть збиратися зараз разом, каб зробити мені безпечне місце. Идите. Во, яны такие хотели, я когда их подыхожу, они такие, мы больше не хотим. И это и хотят, но это не то, что мне кажется. Зараз я могла бы ему вельми моцный дамаг всадить, но он такой, я смог. А, все, ваншот. Гэтыя штуки аж его выбухаюць. Ну, их можно шмоньки, чмоньки называть. Ну, насамрэч можна вернуться к апошняму сейфпоінту, там просто трэба будзе праскіпаць гэтыя катсцэны і ўсё. У тэорыі. Зноў запасёмся гэтымі. Хаця у меня няма грошей для рэсу, там і тут рэс 1000 каштуе. Прэзідэнт тут не хоча дамаўляцца, гэта хлопчык хоча дамаўляцца. А прэзідэнт такі... Президенту нічого не треба. Президент такі, ну ти готов взяти на себе адказнасць за ўмяшанне ў справы іншай дзяржавы, і што яны будуць цябе ненавідзець, і твоё каралеўства. Мы з караля і прыйдзем да яго і скажам, што ён дрэнны чалавек. Что может пойти не так? Никого не ваншотнуло. Нет. Так, в огонь. О. Добро. Не ведаю, куда гэтыя сышлі, я ж их выклікала, ну ладно.
Все, наконец. Вот, наконец-то выписалась. Вагон. Подходим. Драма. Here we come! Окей. Нічого, ми гэтага боса забіваем і все, я іду адпачываць. А у мяне тэлефон разрядзіўся. Чатик, калі я вас побачу, то побачу, калі не побачу, то пробачце. Ну, не паспею прачытаць. Так. Добре. Так. Мы ніколі не забиваем босса. Не, я хочу адпачываць. Просто гэты ваншот. Ну, насамрэч я могу скинуть складанасць, мне гэта не прынцыпова. Таму што у астатнім ён не цяжкі. Шманькі, вы будете штосьці рабіць? Яны не будуць нічога рабіць.
Наконец, боже мой. Он помер. Я не бачила. Так, ежа. Ай, я загубилась хп. Шмоньки, шмоньки. Он фигачит просто всем. Шмоньки. Чому ви не збираєтесь? Вот чому ви червоні стоїте, не збираєтесь?
Вы что, ваш очень много. Неудобно, сори. Ну все, я засталась одна. Одна я это добивать буду годину. Я хору, я померла. Ну я просто не ведаю, что... Ну, 2 рэса, ну ладно, ну гэта дапаможа. Ладно, все, зараз помираем, и тады идем за рэсом. Заново прокликиваем все катсцены. И так. Калі што, то трэба будзе пагрызть дзеля рэса, тому што, ну, калі грошай не будзе. На наших этот самочиненка зараз просто камень такой приземлился, смешно было. Он стоит такой глупый. И на его камень просто сверху сваливается. Горбатый бутермейджик. Звучит заимально, но я уже 7 годин стримлю, мне треба гарбата, бутер и сериал Magic просто, и сон Sleep Magic. Вот это все одночасово. Ну, зато бачить, ни один ватафака покутывает не лучше с Hollow Knight. Там вось у меня так само. А який серіал? Squid Game, гульня у кальмара, і другий сезон зараз гляжу. Ну, тому що я пропустила другий сезон, зараз вийшов третій, всі там його хають, но я ж хочу так само похаять третій сезон. Но я не глядела другой, як ви говорите, добрий. Так що я зараз гляжу другой. План такий. Не поспела. Армор. Так, я забыла ему дать. Вот это. Пипец, все. Ее забили, я ее униз. Капец.
туды. Ой. Ой. Докладность сериалу? Ой, это тяжкое питание. Ну, а аниме лічыцца? Ну, аниме сериал. Не кино. Ну, не, ну няхай, ну тады палова будзе аніме. Хаця топ-3, ну так, палова. Так, вогонь. Больш, чым палова будзе аніме. Ну так, ну топ-3, 3, гэта 2 аніме уже больш, чым палова. Ваншотнули второго. Ну, мне падаецца мяне зараз ваншотнуць, ну ладно. Ну, вось. Не паспела я паставіць гэта ўсё. Так, ладно. Господи, топ... Ой. Просто мне зараз цяжка нават успомніць. Ну, я глядзела много чаго, но прям, чтобы прям гэта найлепшае з найлепшага. Ну, за аніме я могу спокойно сказать першыя 3 сезона Хайкью, волейбол. Вось. Гэта просто адно з найлепшых. Што я глядзела, адно з найлепшага, што я глядзела. Атака тытанаў, так. З звычайных серыялаў. Ну, Северанс добры серыял, но ён вельмі добры, вельмі якасны, но мне не вельмі падабаецца тое, што яны... Ну, не, я маю на ўвазе, ён яшчэ не скончаны, вось так. То бок, калі ён будзе скончаны, я пабачу канцоўку, скажу так, гэта мае сэнс, не мае сэнс, вось гэта і ўсё. А так, Северанс, раздзяленне. Да, волейбола, хайкью, гэта па-японскі волейбол. Так. Спачатку давайте паглядзім, мабыць, нам далі якусь новую зброю. Не далі.
Так, ну тады мы бярэм з сабой бацьку, а не дачку. Таму што бацька нам больш будзе. Дапамагаць. Давайте так. Так, што яшчэ? З серыялаў мне вельмі падабалась. Ой. Так. Выключить аниме списа. Вось я думаю, слушай, Хейт, дапаможи, назови вы самые такие громкие сериалы апошніх гадоў. То бок вось Severance была. О, Тед Лассо. Тед Лассо. Вельмі люблю Тед Лассо. Вось. Просто апупенный сериал. Што яшчэ? Ну вось, ну не, я не скажу, што гульня ў кальмара мне так прям спадабалась, не. Ну, какие там были велизарные. Атака Титанов, аниме, и все его глядели. А что было такое с свету сериала? Боже, ну, я могу отчинить, поглядеть, но у меня телефон разрядился. И он зараз, я поставила его заражаться. Что я там глядела? Просто после 7 годин стрима у меня просто... Мой мозг нічога не можа зрабіць. Гэта як яго? Хто яго? Каго яго? Так, ну 2 реса павінна хапіць. І вось хілак много. Калі Мандрейк ты там успомніў каго там, то я не побачила гэта паведамленне. Оставь меня одну. Добре. Шо тут? Гульня престолов. Я читала книги и такое себе, это Гульня престолов. Ну, сериал до 5-го сезону так добрый. Но далей я не могу сказать, что это добрый сериал. Что это такое выходило? Я не могу. У меня весь крутится в голове, но я прям...
што мне прям вельмі спадабалось. Ну, ад Apple TV я таксама глядзела пачынка. Гэта гістарычны пра Карэю, неблагі. Вось, ну другой сезон яшчэ не глядзела. Господи, що там было? Вось гэта все сацыяльныя я ж глядзела. Я глядзела, ну, Аленятка. Ну, не, добрый сериал, но я бы не сказала, что улюбленный. Adolescence таксама. Ну, такое сабе. Не, я маю на ўвазе, гэта вельмі добры сериал, но перагляджваць яго не хочацца з цяжкай тэматыкі. Вось. Захадны анімацыйны серыял Аватар The Last Airbender. Вельмі добры. І Кора мне таксама спадабалась. Вось. Калі што. Вось. Так што The Last Airbender Кора і Легенда Коры ідзе разам. Вось. У улюбленых гэтых серыялах. Так. Блин, забыла. Ось так ось зробити. Так, не. Зараз тоді поїжу. Поїдім. Сейв. Тут не 8:29, тут мне подается уже 9 годин повинно быть на лічильнике, потому что мы тут годину сидим здесь. Ну, задаў ты мне пытанне на 7 гадзіне стрыма, або нават хутка 8 будзе. Не ведаю, 47 хвілін стрым. Якой 47 хвілін? У меня 7 гадзін. Адыходзьце. То чам ідзе павольна, і то час ідзе павольна. Зразумела. Я скаставала.
самый момент, калі трэба было шмонькі нас залішылі. Вогонь зараз буде. Недолго ставить этот барьер. Все, дед. Нечто зачепится, что? До речі, Сэндмен вельмі добрый сериал. Песочный человек, но и гэта добрые знамения, но гэта ўсё патворам Ніла Гаймана, якой зараз абвінавачваецца ў згвалтаванні і як бы гэта немного, ну, так, сериал зрабілі іншыя людзі, не толькі ён, но гэта як бы по яго творам, ну і гэта такое сабе. Ой, гэта зараз распаўсюджваць. Ну, прабач, калі гэта сапраўды гвалтаванне, то так. Ну, і гэта не адзін выпадак. Карацей.
Ну, таму іх і зараз гэтае, што я б не жартавала, але тема цікавая. Ну так, не, ну просто чаму по-твойму, што Сэндмена, што Good Omens, благія знамёны, іх зараз не працягваюць на новы сезон, а наадварот, то бок знамёны трэці сезон увогуле скарацілі і проста зараз здымуць фільм прама на стрымінге, і, ну, здымаюць ужо фільм прама на стрымінге, і Сэндмен, вось гэты сезон былі апошні. Ну, як бы. Гэты загублены наш кінгмейкер. Прабачце, у меня за вокнамі калі што аруць. Гэта не я. І гэта не моя дупа разбіраецца ад гэтага ўсяго. Я просто пяточкой вышла.
другой і апошні рэз. Я вас тут бачила. Подпалила себе дупу. Ну сберитесь, просто. Я вас прошу. Ресла больше нема. Соткаў і один персонаж, за якого я пока ніколи не гуляла, я не ведаю, які у нього будинки, що натискати. Будь гэта я могу. Или я буду гэта монтаваць, я тут уставлю плашку You Died Dark Souls. Но я не буду гэта монтаваць, нафиг, 8 гадзін стрима. 9, мабуть, уже будзе. Ай, ну, гэта у нас заўсёды. Ай. Пакуты гэта ў нашым ДНК. Просто ведаеце, гэта гульня і на нормале, калі лёгка там все з першага разу все праходзіць, яна, гэта японская РПГ на 50 гадзін. З гэтымі падарожжамі па боссам у нас будзе гэта гадзін 100. Мы до Нового года будем тут сидеть. Ну, в этой гульне. Я зараз не жартую. Я хотела бы жартовать, но хутчэй усяго мы будем сапраўды усю осень тут проведем. На гэтым боссе. Ладно, не на гэтым боссе. На іншых боссах. Наступаючим так.
У 26-й год з новою гульнёю буде. Хто там хотів, каб я Клэр Обскур пройшла? Яшчэ одну РПГ на 50 гадзін. Господи. Не. Не ваншот, пожалуйста. Він зараз ГТА обновить. Да ну. Вони мені послухали. Я была в оборонном... Полымя. Ваншот. Офигеть, не встать. Иди сюда, тварь.
была коли глядела в эту катсцену, я бы шмонки. Need a little help here. Ну все, не хана, яны не хочуть збиратися. I owe you one. Што в мяне патрапіла, просто і ваншотнула мяне, што гэта было? Як бы за гэтага мужика блядь? Я не ведаю, що тут адбываецца. Карацей, з гэтага ўвогуле нельга зараз выходзіць. Рэйсаў няма больш. Гэта яго апошняя фаза, гэта просто капец. Все, ваншот. Апошні трай, і я іду адпачываць. Мы тут уже гадзіну, нават больш, чым гадзіну. Ну, карацей, гэта апошняя фаза, яна проста адначасова фігачыць всем вагнём гэтым, і нельга проста выходзіць з гэтага абароннага кола. Но праблема ў тым, што гэтыя чмонькі, яны... Ну, я не магу ім прыказаць у яго стаць. Яны калі становяцца і гавораць, мы можам тут устаць, толькі тады я магу ім, типа, сказаць, што стаць. І гэта не ў тую ж секунду, то бок ім трэба там яшчэ секунд 5, каб паставіцца. То бок, вы бачыце, вось я паказала, і 1, 2, 3, 4... Ну, то бок, і гэта не гэтыя нават, а іншыя. Ну, ўсё роўна.
Ну вось бачыце, вось і яны тут проста бегаюць, яны не становяцца ў кола. Вось як гэтыя вось стаяць у коле, гэтыя проста я нам пофіг. Памірай. О, вось тут вы хочаце. Назад. Мы пришли в финальной стадии, чмоньки не хотят остановиться.
Ну, бяспекі. Геймпад! Геймпад. Ой. Так. Все, з гэтым дапраігла. Вогонь? Не, не вогонь. Геймпад разлетелся об стену. Пакуль не. У нас уже было там 5 гадзін на бойсе. Гэта не ўпершыню. Не першае наше родео, так сказать. Бля, ваншот. Малайца похиляла и прилетела одразу. Ваншот. Як? Меня зараз і ў гэтым заваншотила, і ў абарончым коле? Вы сур'ёзна? Ваншотнули. Ну, не меня, но Роналда, но все равно. Бля, вон яны. Амаль ваншот. Угу. Камера, ты не допомагаешь. Помры, пачвара. Тан-дан-дан, Миядзаки. Мультики веселые, дзіцячыя. Працягваем. Гэта плошча, не так ли?
Мы павярнулись. Ну, гэта значыць, што Лонгфэнг супакоіўся пакуль. Ну, трэба тады нам тут пачысціць усё, так? Я зарабіў непрабачныя. Маё жаданне падняць сваё каралеўства з беднасці, выцягнуць сваё каралеўства з беднасці, ператварылась у гэтую. Господи, грід. Калі хочуць усё больш і больш грошай, то гэта тады жаднасць, усё паглашаючую жаднасць. Гэта моя маё слабое месца зрабіла мяне уязвімым, і ён яго эксплуатаваў. Хто гэта быў? Той, хто гэта скраў вашу каралеўскую сувязь. Ён прыйшоў сюды пару месяцаў таму. Ён абяцаў таемныя веды таго, веды, якія дапамогуць нашай нацыі стаць велізарнай, велічэзнай, вялікай, карацей. І за гэта ён запытаў, каб я даў яму вялікі, высокі пост. Гэта ён прапанаваў маніпуляцыю з касцямі. І ён даў мне гэтыя веды, з якімі мы змаглі зрабіць гэтыя ўсе прылады. Калі я страціў сябе ў яго чарах, і як я мог дазволіць такой рэчы здарыцца са мной? Мы супакоілі вашага кінгмейкера, вашага цмока, но без вашай каралеўскай сувязі будзе ли ўсё добра тут? Вы набылі нам немного часу, пакуль ён будзе спаць, так. Но праз час ён прачнецца, і калі сувязі ўсё яшчэ не будзе тут, ён будзе знішчаць всё каралеўства. Ну чаму пракляць іх усіх? Гэта ж якая ў яго можа быць прычына, каб такое вар'яцтва учыніць з гэтым каралеўствам? Не зараз жа. Мастер Пагнасіус, дзеля вашага каралеўства, дзеля вашай сувязі вы нам дапаможаце? Прабачце мяне, я нават сябе не прадставіў як трэба. Я Эван Пэттівейскер з дома Цілдруму. Я заключыў пакт з кінгмейкерам, з каралеўскай гэтай. Господи. Я ўжо забыла, як гаварыла. Каралеўская не гавань, калыбель. З калыбелі свету. І гэта значыць, што і я хачу заснаваць новую нацыю ў Сэрцазямелье. Падтрымаеце ли вы мяне? Так вось, што я адчуў цябе. Гэта было відавочна спачатку, што ты незвычайны хлопчык. Ну што ты прапануеш, Лясь? Я хачу абараніць наш свет, я хачу зрабіць, я хачу упэўніцца, што ніхто не страціць самае важлівае для іх. І я хачу, каб вы мне дапамаглі.
Я зраблю ўсё, што змагу, відавочна. Но я хвалююсь, што той, хто скраў маю каралеўскую сувязь, ён не спыніцца на маёй. Но мы павінны быць разам з нашымі суседзямі, або мы страцім усё, што для нас важна. Трэба гарбаты за рамонкаў навесці. Так я ўжо сканчваю стрым, так што ўсё. З гэтым у розуме, думаючы аб гэтым, я паверну лес Ніала яму. І сапраўды я збіраюсь павернуць усё, што я скраў. Я ўжо адправіў свой наказ да Ніала, відавочна. Сапраўды дзякуй вялікі, майстар Пагнасіус. Годспол зноў вастане з попелу, і яго людзі восстануць з ім. Я жадаю вам добрай фартуны на вашым падарожжы, сябры. Добі свабоден! 8 гадзін 31 хвіліна зараз у мяне. Дзе сейф? Ой. Все, сейф. 8:48, не 8:40, уже 10 гадзін. Вот тут гуляем, як мінімум. Так, ну що, все. Ось так. Ідём у рэйд. Дзякуй всем, хто глядзеў. Дзякуй Мэндрык, дзякуй Маркі, дзякуй Арігана, дзякуй Мэта, дзякуй, хто там яшчэ каментаваў. Ой, дзякуй всем. Все, я адпачываць. Па-па. Не забываем пра Gamescom на гэтым тыдзені. Вось, аўторак, серада, чацвер будуць стрымы увечары. Вось. Так вось. Всё. Па-па. Расклад можна паглядзець або на Blue Sky, або тут у Твічэ укладка schedule расклад. Вось. Всё. Давайте.